Ну, якая змова Москвы? Что она сама с собой змовит? Она просто дзейнічае. Это ее политика. Нас не лічаць за людей, як белорусов. Я лічу, что знішчэнне Тихановской – это пьянка шампанским и водкой на месяц в Кремле. Вітаю, сябры, мяне завуць Наста Рода, вы на канале ТОК. І сёння мы з вами размаўляем з вядомым палітыкам, канцлерам Вольнага беларускага універсітэта Александром Меленкевичем. Александр, вітаю. Прывітанне. У 2006 годзе вы былі адзіным апозіцыйным кандыдатам, адзіным кандыдатам ад апозіцыі. Вы тады па афіцыйных звестках набралі 6% агулам і 10% па Менску. Як вы думаеце, колькі вы рэальна тады сабралі галасоў? Тады было магчыма яшчэ рабіць экзит-полы. І яны рабіліся і беларускімі даследчыкамі, і расійскімі. І я набраў ад 20 до 25%. Ну, конечно, не выйграў абсалютна і не мог выйграць, але выдатны вынік, як на тыя часы, з тымі абмежаваннямі, якія былі, нас нават у зала не пускалі. Вось. Ну, а 6 – это уже традыцыя, якая апрацоўвалася. Так пісаць. Вот. Як скажу зверху, так і напішем. Якая была ваша матывацыя тады? Чаму вы пайшлі на выбары? У той час это была другая спроба объединять демократов. Я увесь час повторяю, что демократы кепска объединовываются с разных причин. Вот диктаторы, вот они нам приклад дают, что они все разом. Вот и зараз они разом. А тогда демократы спробовали объединяться. Як у 2001 году, тогда так само было объединение вельми широкое, но это особая тема. И объединение шло снизу. То есть спочатку многія грамадскія ініцыятывы па ўсёй краіне пачалі паміж сабой супрацоўнічаць. У кожнай обласці быў ресурсны цэнтр развіцця грамадскай актыўнасці. І ў Менску было такое. І мы спрабавалі на пачатку, такая была група людзей у кожным абласным горадзе. І ў сталіцы, і мы ездзілі па краіне і шукалі ненармальных людзей. То есть это люди, якім не ўсё роўна, люди, якія актыўнасць праяўляюць. Это маглі быць ініцыятывы культурніцкія, экалагічныя, там, маладзёвыя і так далей. І мы плелі сеці супрацы вот этих организаций. Они у твар один другого ведали. Они по специальностях своих, там, экологи с экологами, а там культурніцкія с культурніцкімі. І гэта пачатак, эта праца ішла з 96-го года. Она долго шла. И вот эта вот супольность громадских организаций, она потом стала базой для политичного объединения. Ранее, знаете, объединовываются вот сверху политичные партии объединялись, потом дали команду вниз, потому что там дисциплина в политичных структурах, и вот все пообъединовались. А мы пропоновали новый тип объединения, это снизу. Ну и я узначаліваў громадский центр, який называўся «Ратуша» ў Гродні. Центр падтрымкі грамадскага жыцця, грамадскіх ініцыятываў. Вось. І эта асацыяцыя, якую я ўзначаліваў, Беларуская асацыяцыя ресурсных цэнтраў, сталася палітычнай сілай. Мы не ствараліся для палітыкі, але мы былі неабыякавымі, мы былі актыўнымі. Вось. І разам з партыямі і мясцовымі, і рэгіянальнымі, і цэнтральнымі потым утварылася вялікая кааліцыя, якая працавала на адзінага кандыдата ад аб'яднанай апазіцыі. І гэта аб'яднаная апазіцыя, это сотні і сотні арганізацый. У нас у ініцыятыўнай групе было нават больш 5000 чалавек. Тыя, што збіралі подпісы і агітавалі. Ну і я, як лідар вот этой асацыяцыі, выйграў кангрэсу Анатолий Лебедзькі. Розніца у нас была, як я памятаю, 8 галасоў, зусім мала, а там 1000 чалавек. Вось. Ну і стал адзіным кандыдатам. Я еще сумневаўся, можа нам вылучыць не мяне, а Віктора Карніенка з Гомеля. І ў мяне тады у вёсцы маёй, адкуль продкі паходзяць з Бершты. Вось там, дзе ў мяне дом, сабраліся вот эти кіраўнікі абласных арганізацый грамадскіх ведучых, якія займаліся развіццём грамадзянскай супольнасці. І мы вырашылі. Сам Виктор сказал, что нет, Александр, придется тебе. Вот так вырашылася калісьці. Я правильно разумею, что у вас не было мэты перамагчы? Что вы разумелі, вам не удастся гэта зрабіць? Шчыра скажу, что моментами нам здавалася, что мы можем перамагчы. Потому что это были перапоўненыя залы. Великие залы, палацы культуры. У большасці гарадоў дазволілі, вот у маім Гродно не дазволілі. Мы на улице мусілі праводзіць, там паспрабавала пашкодзіць нам улада. Калі приходишь на такие сустрэчы на вуліцы, ты мітынгі праводзіш, гукаўзмацненне возіш, но это ж дазвалялася, потому что тогда еще не была улада такой, як сёння.
І тады у нас было адчуванне, што нас падтрымлівае велізарная колькасць людзей. Но мы ўсё ж такі былі больш сярод сваіх людзей, аднадумцаў, прадэмакратычных, прабеларускіх, праеўрапейскіх. І было пачуццё момантамі, што мы можам. Часта думаюць, што это вось кандыдат у прэзідэнты, лідар, шаблей, вот выскоквае, і ўсе за ім бегуць. І вот это ён перамагае, но астатнія дапамагаюць. Так, шчыра кажучы, у такіх выбарах, як мы праходзілі, у недэмакратычных, тым больш умовах, вельмі многа залежыць ад стану грамадства. Насколькі грамадству гэта патрэбна, тое, што мы прапануем. Но нельга сказаць, што калі прыйшла наша незалежнасць в 91 годзе, што большасць людзей разумелі, што это незалежнасць на плюс. Многія баяліся незалежнасці. Потому что и так был развал экономики, там, с причины того, что отходил Советский Союз, а белорусы не имели реформы робить. И поэтому чекать, что тады люди за национальную идею выступить, это было нереально. За незалежность. А что нам даст тая незалежность? Люди просто думали, как семью прокормить. Там не до еды было. А уже в 2006 году, все ж таки, там много годов прошло после пачатку нашай незалежнасці. Тады, конечно, ситуация была значна лепшая, але недастатковая яшчэ. Нас падтрымала, ясна, моладзь, больш адукаваныя, больш прадпрымальніцкія людзі, людзі хутчэй гарадоў, чым вёсак. Але момантамі, сапраўды, паўтараюся, мы верылі, што у нас хорошыя шансы, хаця б там палову набраць. І Казулін стартаваў тады. І ён таксама набрал, я думаю, можа, 7-8%. Чаму Казулін не зняўся на вашу карысць? Ведаеце, Казулін сам гаварыў, хадзіў па амбасадах заходніх і гаварыў, што вот мяне падтрымала Москва. І калі вы падтрымаеце, вы ж не любіце Лукашэнку. И в Москве так само хотели бы заменить. И тому вот давайте буду я человеком от супольной вот этого. И он хотел, как вы знялися на ягоную карысць. Ведаеце, ён мне такого не прапанаваў. Все ж таки, ён не пайшоў на конгресс, потому что ён здабыў партию, и адзіная партия социал-демократов, яна пайшла з ім, а усе астатнія демократычныя структуры были на конгрессе. И моя легитимность была у всей остальной частки демократичных сил. Тому вот так было. Потом я еще раз хочу подкреслить. Я никого не лечу какими-то там агентами Москвы. Просто тады у демократов и в 2001 году, и в 2006, и нават потом была думка такая, что без допомоги Москвы, без спрыяння Москвы диктатуру белорусскую аніяк не скинешь. Вот потребно, как Москва подтрымлівала, бо яна кіруе процессом у значной ступени. И тому это люди удзельничали, многие люди удзельничали и шукали падтрымки. Они часто не ведали, что их выкарыстоўваюць. Там вельмі складаная система московской падтрымки. Это не просто тебе призначаем вот быть агентом, и ты там давай на Беларусь. Так не бывает. Там разные схемы есть, портреты, яны маюць такие психологичные людей, каб уплывать на наши процессы. А вы спрабавалі ў 6 годзе здабыць падтрымку Москвы? Я першы візіт по традыцыі, так штаб вырашыў, зрабіў у Москву, но мяне там ад улады ніхто не прымаў, тады ўжо Путін быў. Вось, я сустракаўся з шырокай дэмакратычнай супольнасцю расійскай там у сталіцы. На медыях меў магчымасці выступаць на расійскіх. Але улада мне тая не прапанавала, но і я і не прасіўся, таму што я знаў, што падтрымкі не будзе. Ведаеце, з маімі поглядамі няма чаго шукаць падтрымкі, таму што вот я нават на прыкладзе дэмакратаў. Вот сустракаемся з дэмакратамі. Чалавек 300 ў зале. Маскоўскія дэмакраты. Вельмі вядомыя асобы, вельмі вядомыя палітыкі. Я іх вельмі люблю, они класныя, яны хочуць дэмакраты, і там пісьменнікі, і паэты, і журналісты, і так далей. Я рассказываю, тишиня, все слухают, стараются, вот что это вот там на Беларуси, обрали какого-то человека, провинциального НЖОшника, и вот. И как только мне задали питание, уже перешли до питания, а скажите, а якая мова у вас будет, коли будет Беларусь незалежной по-сапраўднаму и демократичной? Я кажу, у нас будет мова адзіная, это белорусская, а руская мова у нас будет, там, як коммунисты придумали напрыканцы 80-х, мовой міжнацыянальных зносінаў. Так что-то было ў законе, які при коммунистах был прийнятый, закон о мовах. И я бачыў твары. Абсолютная большасць, зусім
засмуцілася. А потым, калі мяне спросілі яшчэ, а вы збіраецеся ісці ў Еўропу, ці будзеце з намі там у саюзнай дзяржаве, і мы разам пойдзем? Я кажу, не, все ж таки мы першыя пойдзем, мы лепш падрыхтаваныя, і это будзе і вам дапамогай. Там увогуле цікавасць знікла, і частка людзей немалая, можна значная сказать, зашла з зала. Я про это кажу, что это не так просто. Вот демократ или там человек улады, вельмі по-рознаму бывало. Но Россия – это особая тема. Россия так моцна адрознівалася ўжо тады, не глядзячы на свои там демократычныя рэформы, прыватызацыі. Ад нас, а сёння так увогуле. Космос нас адрознівае, касмічныя адлегласці. А вы ведаеце, з кім Казулін тады размаўляў? Чаму ён так упэўнена заяўляў, што яго Масква падтрымае? Хто канкрэтна яго падтрымаў? Я не ведаю дакладна, мне няма такіх звестках, но уплывовай фігурай у тыя часы, вельмі уплывовай, был Сурков, такі был чалавек, он адміністрацыі прэзідэнта, і ён адказваў вот за гэтую вот постсавецкую прастору. Памочнік Пуціна? Да, он был адным з вельмі уплывовых. Вось. Потым змянялася, былі папрокі да яго там і так далей, он зноў прыходзіў. І ведаеце, што значыцца быць у Маскве? Вот, у Маскве, калі чалавек прыходзіць, прыязджае такі вот з Беларусі, ему кажа, добра, мы вас падтрымаем, вось, но вы все ж таки павінны разумець, у чым там інтарэс Масквы. Напрыклад, прыватызацыя прадпрыемстваў. Вось, што вы павінны все ж таки нашы інтарэсы потым, калі прыйдзеце да ўлады, улічыць. Такие могут быть размовы. Могут быть размовы, что мы вам падтрымаем вас морально, можем там, что дадим финансы пэўныя на кампанию. И это было заўсёды. Мне это не пагражало просто у силу того, что я такого походжання. Але чаму нельга наплесці ўсяго рознага, як Лукашенко робіць, пасля нічога не выканаць? И так некоторые демократы и робили, вот коли были контакты с Москвой. И нават оправдывались, прозвища не буду называть, не в этом сенсе, але оправдывались и казали, что а мы зараз им обещаем, а это публичные были обещанки. Вот с той же приватизацией, например. А потом их кинем. Но я вам ще раз скажу, что кто с Москвой працує, разумеє, что такое кинуть Москву. Тебя життя позбавить просто. Як Пригожина? Частково так. І тому гэта просто нереально. Дадам, так само, я ранее казал, гэта вельмі важно. Калі мы хочем оценить вот эти вот уплывы демократов, белорусской диктаторской улады, Москвы, Захада, які падтрымліваў дэмакратыю Беларусь, то Москва заўсёды ставила 3 асноўных задачи перед собой на президентских выборах. На астатніх там мало было цікава. Ни белорусам, ни вонкавым гульцам. Москва ставила 3 задачи. Первая – это посварить оппозицию. Консолидация, и разошлись, и нема консолидации. Другая тема – это посварить Беларусь с Захадом. У Беларусі пэўныя дзеянні, арыштоўваюць, б'юць, садзяць у турмы там дэмакратаў, і тады яны вымушаны санкцыі рабіць. Вот для Москвы это важно. Чым больш санкцый, тым лепш. Заходніх, правда ж, для Захада. Для Москвы это супер, калі Захад так робіць. Аддаляе ад себе, приближае до Москвы. А третья тема заўсёды, вельмі важная. Тыя людзі, што працуюць у маскоўскай стратэгіі, яны павінны напалохаць Лукашенко. Дэмакраты, якія не працуюць таксама, але Лукашенко реально спалохаўся. Реально спалохаўся і хутчэй бежал до Москвы. Бо пагроза існаванню яго ўлады. Вот эти 3 тэмы і можна прасачыць у кожных выбарах. Як Москва працавала, як она спрабавала. Так было заўсёды. І я думаю, што наша памылка беларускай дэмакратыі у тым, што у нас як-то так. Говорить про уплывы Москвы, говорить, что яна мае свои сценары, что пэўных людей выкарыстоўвае. Это не комильфо. Вот так не трэба, так не прыгожа, не пристойно. Разумеете, и я переживаю, потому что это шкодить нашим поспехам. Калі мы не будем разуметь, что Москва постоянно працуе и ніколі не перестане працаваць, пакуль там сур'ёзныя перамены не будуць. Москва хоча захаваць Беларусь в зоне своего абсолютного уплыву. Это ж відавочна. И казаць, что это все интриги, это все конспирология. Знаете, калі конспирологией называть дзейнасць Москвы
на тое, каб Беларусь не была дэмакратычнай, не была свабоднай, незалежнай. А што такое канспіралогія? Это же тэорія змовы. Ну, якая змова Москвы? Что она сама с собой змовит? Она просто дзейнічае, это ее политика. И вот калі мы не... Нават зараз, вот глядите, по Украине кроў льется, там зразумела. Агрессия Москвы хочет знищить и украинский народ, и державы, как не было украинской. И говорить об этом открыто. Но с Белоруссией то же самое. С Белоруссией то же самое. Путин сказал, что не только украинцев нема як нации, но и белорусов нема. И мы як тага, и больше по это мы весь час повинны себе казать, нас не лічаць за людей, як белорусов. Мы только русскими можем там быть с ними разом. Это трэба говорить, потому что мы повинны погрозу вот эту отчувать. А коли мы не отчуваем, ну, мы безоборонные. Мы помылки за помылки будем робить. Называть усіх агентами или казать, что все вырашае Москва, это неправильно. Вот у 20-м году Москва не вырашила, не глядячи на то, что спрабавала. Была революция снизу народа. Але говорить мусим, разуметь мусим и нейтрализовать. Коли не нейтрализуем, ну, мы слабые, мы проиграем просто Беларусь. Просто закликаю всех, что не упадайте в шпиономанию, что вот все тут не наши, и мы мусим пальцем показывать. Не в этом сенс. Можно увогуле прозвище не показывать. Але разуметь, откуль небеспека, самая великая небеспека у нас сегодня с Кремля. Лукашенко просто выканаўца стратегии Москвы по знішчэнню ідэнтычнасці, по беларускасці, беларускай мовы. Ну, все ж это відавочна. Каб Беларусь была безабаронная, без души, без духа. А вы лічыце, што гэта было правильно на тых ранейшых этапах спрабаваць атрымаць падтрымку Москвы, спрабаваць апозіцыя з ёй размаўляць? Я думаю, что гэта неправильно, но сутнасць Москвы як такой тотальной, абсолютной империи, империя, якая памірае, вот тады она не памірала, як не выглядала, а зараз она памірае, а тое, што памірае, самое агрэсіўнае, правда ж? Таму і вайна, таму і все это. І тады яна не выглядала, как паміраючы наадварот, там экономика росла, вядома, там нафта и газ, цены были высокие. И наадварот лічылася, что гэта нормально для палепшэння ситуации у Беларусі, у дэмакратаў, но скарыстаць Москву. А калі гаварыць не з каштоўнаснага пункту гледжання, што абсалютна зразумела і мне, і вам, і ўсім, а з практычнага пункту гледжання, таму што ці можна без Москвы реально нейкія перамены ў Беларусі зрабіць? Ну, можно сказать, что это складанае пытанне, потому что и зараз, вось, калі мы марым про новую Беларусь, мы хочам жыць у свабодзе, з годнасцю. Мы разумеем, что мы вельмі моцна залежым ад вайны, якая ідзе ва Украіне. Выигрывая Украина – это одна ситуация. Проигрывая Украина – іншая ситуация. Беларуская. Я про беларускую ситуацию кажу. И тому, ну, сегодня это відавочна, что мы залежим. Хотя абсолютизовать нашу залежность от России, от Кремля не треба. Потому что, ведаете, шчыра треба сказать, адыходзіць Путин по якой-то причине. Кончил жыццё, проиграл войну, ці штосьці. Хто будзе ва ўладзе ў Москве? Мы не ведаем. КГБ. КГБ было ва ўладзе з самага пачатку. Яно рыхтавалася да гэтага, да пераняцця ўлады яшчэ ў часы Советского Союза. И это вядомыя рэчы, все это можно знайсці ў інтэрнэце. І яны поставят новага КДБіста. Ну, ФСБшника зараз называюць. Якая розница? Можно НКВДшником называть. А вы думаете, у іх уже есть кандидатуры? Я не знаю про гэта. Я не знаю про гэта. Ну, там розныя думкі выказваюць эксперты. Не гэта важна. Хто б не прыйшоў да ўлады, яны будуць спрабаваць рэалізоўваць палітыку агрэсіі паміраючай імперіі. Потому что, ведаете, калі яны давялі процент падтрымкі ідэі імперскай до 80% у грамадстве, то все ж таки новая ўлада не будзе іншую палітыку праводзіць. Можа, будуць трошки палёгка, можа, не будзе таких рэпрэсіўных апаратных дзеянняў, але ўсё роўна Москва будзе лічыцца ад нацыфікацыі, якая адбылася, на жаль, в галовах расіян, она ад гэтай нацыфікацыі будзе лічыцца дзесяцігоддзя. Я не ведаю, может, 100 гадоў будзе лічыцца. І вот калі мы плануем будучую Беларусь, мы павінны разумець, што вось такі вораг беларускай дзяржаўнасці, беларусаў, будзе існаваць вельмі доўга. Германія колькі лічылася ад нацызма? 50 гадоў прыкладна. Былі спецыяльныя праграмы. Германія была акупаваная Захадам, ну, часткова Советским Союзом. І там былі праграмы дэнацыфікацыі.
асобная тэма, вельмі сур'ёзная. І каб немцы пересталі быць нацыстамі, вось такая была праграма доўгія гады. З Расіі вот таксама мы павінны разумець, што так лёгка не вылечыцца. Будзе комплекс пакрыўджанай нацыі, калі прайгралі вайну, правда ж? Пакрыўджанай нацыі, проигрыша войны, несправедливости, забраных территорий и так далее. И все подобно, как у Німеччині, починаючи з 30-х годов. І плануємо наступну Білорусь, лепшую Білорусь, білоруську, демократичную. Мусим про гэта думать. А мы нават не говорим и не думаем. Вот это мне болит, потому что только думать, что вось Лукашенку скинем и будет всенародное счастье, и будет там у нас добробыт, и будет демократия, ну, это инфантилизм просто. Вы назвали одной з асноўных памылак Святланы Ціхановскай тое, што яна не адразу заявіла, што Крым украінскі. Але калі звяртацца і да гісторыі беларускай апазіцыі, то што яна рабіла інакш ад таго, што рабілі яе папярэднікі, так? Таму што беларуская апазіцыя ўвесь час спрабавала трымаць як бы акно адкрытым, каб мець магчымасць нейкіх перамоваў і нават спадзяваліся на нейкую падтрымку зноў жа проста, каб зрынуць Лукашэнку з ягонага крэсла, за якое ён трымаецца, так? То бок, што яна рабіла інакш? Чаму гэта яе менавіта самая вялікая памылка? Я не закидываю ей гэта як памылку. Я, наоборот, лечу, что она натурально, як думала, так и говорила. И она говорила так, як думала большасць беларусаў. Что Путин лепшы за Лукашенко. Да, он так само может, там, не вельмі. Але он лепшы за Лукашенко. И калі ему патлумачыць, то он прыйдзе нам и зробіць лепшае жыццё. Это большасць людей думала. И она говорила натурально, и она боялась сказать про Крым, потому что большасць беларусаў статистично не ведали, что Крым железно-украинский. Вот так было. І я скажу ввогуле на крамольную думку, калі б тады началі гэтага пратэста, фантастычнага, прыгожага, які нарадзіў нацыю беларускую, нечаканага абсалютна, был бы дэмакрат старой гвардыі, умоўны вось я ці іншы, мы б не аб'ядналі бы так людзей, як Ціхановская. Знаете, вот вспомните, як Ціхановскую казалі, чаму яны хочуць за яе галасаваць? Яна такая, як мы. И она просто была в тренде такой агульной позиции людей палітычнай. И гэта кепска, что яна не разумела, але добра ў сэнсе аб'яднання. И она аб'яднала велізарную колькасць людей, ніколі не ўдавалася столькі аб'яднаць. И я лічу, что она прайшла фантастычную эволюцию сама як асоба, тым больш як палітык. Яна умее вучыцца, яна навучылася сёння, яна зусім іншы чалавек і па-іншаму думае і гаворыць. Але яна прайшла гэты час таксама разам з людзьмі, з большасцю. І большасць вот сёння ўжо разумее, што ўсё ж такі Москва не такая хорошая. Цэной украінскай крыві і агрэсіі расійскай. Але людзі умнеюць, і яна таксама вучыцца. Я это вельмі ценю. Я как-то не одразу это разумела. Вот мне так само хотелось, чтобы она, ну, такая, как бы, это так просто про Крым сказать и про российскую имперскость. А она пройшла, и мы маем тое, что маем. Упершыню беларусы маюць легітымнага чалавека, які мае права гаварыць ад імя усіх беларусаў. Послухайте, у нас такого ніколі не было. Один человек, кто меў права гаварыць ад імя усіх беларусаў, был Лукашенко. Ён выйграў выборы тады. Ён стаўся тым, кім стаўся. Ён стаўся дыктатарам абсалютным, пастроіў таталітарнае грамадства. І Лукашенко кажа, што ён сталініст, ён ёсць сталініст. Вот ён туды пайшоў. С этим я, да, такая, а народ не пайшоў туды. А яна вот пайшла ў дэмакратыю, і сёння яна сапраўдны лідар, дастойны, годны. І я думаю, што нам пашчасціла, што гісторыя нам дала гэты шанс. Видите, і вельмі падобна на Олега Валенсу. Вот, калі знаеш гісторыю Польшчы, ну, вельмі падобна. Звычайны электрик, ну, калі пра адукацыю, вот он без вышэйшай адукацыі, но народны трибун. Вот чалавек, які аб'яднаў салідарнасць до 11 мільёнаў у лепшыя часы. Было ў гэтай салідарнасці моцная, дэмакратычная, рабочая, там, селянская вот такая арганізацыя, якая не хочет камунізму. И видите, вот зараз же разная есть тенденция. Давайте мы Тихановскую каким-то на выборы в наступном году вот посадим. Вот будут у нас выборы, новую Тихановскую берем. Або давайте мы ее посунем, а вот, ну, есть больше разумные люди. И я, когда про это думаю, просто
это кажа пра тое, што людзі, у якіх такія думкі ў галавах, яны бездапаможныя проста, безадказныя абсалютна. Чаму? Таму што яна атрымала легітымнасць, дзякуючы перш за ўсё пратэстуючым. І сваёй персоне ёй давярялі, таму што яна сапраўды шчыры чалавек, не часта в палітыцы. І калі мы зараз паспрабуем яе адсунуць, таму што вот тэрмін прыйшоў, Лукашенко праводзіць выбары, давайте для Ціханаўскай зробім такія ж выбары па календары Лукашэнкі. І калі мы это зробім, на Захадзе будзе дзічайшае расчараванне. Это наш важный партнёр. Конечно, наша дэмакратыя і свабода залежыць ад нас. Але там просто на нас махнуць рукой. Вот так вот махнуць, скажуць, не дараслі. Таму што у яе, дзякуючы яе легітымнасці, перш за ўсё, інвеставалі велізарны капітал палітычны. Это капітал, які далі беларусам, якія выходзілі пратэставаць. І калі мы скажем, што нам этот капітал, далі, вот мы зараз других пошлем у Брюсселе, і вы ім давайте. Послухайте, скажу, што хлопцы там і дзяўчынкі, этой дэмакраты нічога не разумеюць. Вось, таму што давалі, таму што она легітымная. Был бы Петровскі, Маліновскі, і ім бы давалі, неважна, але яна легітымная. І калі мы скажем, што нам легітымнасць не важна, не важна, сидзіце, дазреваеце. Я так вот говорю про гэта, бо баліць мне, калі мы не разумеем, не цэнім. А хто, вы думаеце, найбольшыя канкурэнты Ціханаўскай? Хто спрабуе пасунуць? Напрыклад, чаму я пачаў пару разоў, дазволіў сабе выступіць на тэму каардынацыйнай рады яшчэ до правядзення выбараў. Таму што я так не вельмі уважліва за этим сачыў, не так это было важна, хай выбіраецца, хай будзе эта каардынацыйная рада, хай палепшае сваю працу. І раптам я думаю, я загляну, што такое за статут там. Оказывается, статута няма. Яны прынялі, написали статут, а ў дужачках написали, што гэта будзе мэты дзеянняў, якія яны бачаць перад сабой. Рэгламент они там написали. І ведаеце, першыя 10 пунктаў рэгламента дзеянняў гэта як адсунуць Ціханаўскую. Я был у шоку просто. Там першыя пункты, што як яе пракантраляваць, кантраляваць пэўным органам можна, калі яны там маюць легітымнасць. А другое, потым, як замяніць яе офіс на лепшых людзей. А калі не будзе слухацца, як яе адсунуць. Вот я раю ўсім людзям, якія цікавяцца беларускай палітыкай, оппозиционные, чтобы они почитали, висить в интернете, и можно это все убачить. Я был в шоку, потому что вот это и есть такая инфантилизм, потому что, как минимум, потому что знищать то, что здобытком усіх з'является, усіх, кто протестовал, усіх, кто до гэтага выступал. Но это самознищение, самопоедание, а может и горш, может просто жадание бесконцыя улады, хочу покіраваць по-руску, там, хочу порулить. Вось. І гэта ўсё, і зайздрасць плюс. Я вот гэтым вельмі занепакоены. І до сённяшняга дня адказу. Я там публічна напісаў, как-то там, по-моему, на Белсаце, что вот хотел бы, каб кіраўніцтва на чале з Егоровым, моим земляком, отказали на пытанне. І вот это вот ёсць такая група, якая можа зашкодзіць. Можа, і не зразумеюць, что так нельга. Потому что мы усе патонем, мы в одной лодцы. Якія мэты ў Паўла Латушкі? Канчатковая амбіцыя? Ведаеце, зноў жа, я з ім знаёмы, сустракаюся, дыскутуем, я добра знаю яго погляды. Вось. Я знаю ад яго, што ён не збіраецца змагацца з Ціханаўскай і знішчаць яе. І упэўнены, што ён кажа праўду. Вось. А амбіцыі ў палітыка ў кожнага абавязкова павінны быць. Ён заслугоўвае таго, щоб быць адной з важных персон у палітыцы беларускай дэмакратычнай. Я не думаю, што ён сапраўдную пагрозу уяўляе для Ціханаўскай з той прычыны, што ён лепш за іншых разумее, што Ціханаўская вельмі важная, што мы мусім яе падтрымліваць у сілу таго, што мы гаварылі, у сілу яе легітымнасці. Ніхто з нас не здабудзе легітымнасць. Будуць выбары вольныя. Конечно, там ён вылучыць сваю кандыдатуру. Можа, яна не будзе, яна да сённяшняга дня кажа, што не вельмі хоча. А вы бачыце яго прэзідэнтам? Ведаеце, я буду выбіраць тады, калі это будуць рэальныя выбары. Ён выклікае ў мяне сімпатыю хаця б таму, што ён шчыра пра-беларускі. Я больш за ўсё баюсь людзей,
якія не маюць вот этого шчырага у добрым сэнсе патрыятызма беларускага, не разумеюць там, што это наша земля, што это наша краіна, наша гісторыя. Я больш за ўсё такіх людзей баюсь. Бо гэтыя людзі будуць гуляцца ўвесь час, а трэба вот праз любоў да краіны служыць людзям. Вот гэты прынцып самы важны. Паглядзім, як там яно складзецца. Я падтрымліваю ўсіх, хто не шкодзіць агульнай справе. Я сам прайшоў праз падобнае вот жаданне адхіліць мяне пасля выбару 2006 года. Вот меня выбрали на Конгрессе. 1000 человек проголосовала, большасць. Я легітымны человек от демократаў. От демократаў, не от усіх беларусаў, адрозненне ад Ціхановскай. І я быў 2 гады кіраўніком аб'яднаных дэмакратычных сілаў. І до выбараў, і пасля год выбараў. І потым абсолютно справедліва лідары партый, 5 партый, прыйшлі да мяне і сказалі: Александр, ну ты вот лідер і лідер, ты вот ездзіш і ездзіш там по Брюсселям, по іншым краінам, по сталіцам, представляеш і класна робіш. Но сёння уже мы ўсе лідары. І быў праведзены кангрэс у 2007 годзе, і на гэтым кангрэсе дэмакратычна выбралі дэлегата, ўсё. На гэтым кангрэсе было прынята не мяне адсунуць, а было прынята рашэнне: давайте мы зараз замест Міленкевіча зробім ратацыю. Вот будзе 6 чалавек, Міленкевіч і 5 лідараў партыі, і яны па чарзе будуць кіраваць там па 2 месяцы ці па колькі. Ну, нібыта лагічна дэмакратычная схема, правда ж, там усе ж мусяць быць, і чым яны горшы. Мне гэта не здаецца лагічным. Ну, у той час вот такая агітацыя была, што гэта варта. І я тады выйшаў на кангрэсе не таму, што я адчэплялся. Я просто разумел, што у мяне інвеставалі, як мы казалі пра Ціхановскую, таму інвеставалі, там больш за 30 прэзідэнтаў і прэм'ераў сустракаліся, ціснулі руку, хаця я не меў этой легитимности Тихановской. Но вот сустракали, бо это такая надзея Европы на демократичную Беларусь. И яны инвестовали у меня и у тых демократов, что на конгрессах голосовали. И калі вот такую ротацию запропоновали, после гэтага с белорусами амаль перестали сустракаться. А я по инерции еще ездил долго-долго. Я проездил еще 10 годов на саммиты, на подготовку саммита в Брюссель. Но меня называли: вот Міленкевич, і ён прэзідэнт дэмакратычнай часткі Беларусі. Вось так называлі. Но змарнавалі мой агульны шанец, таму што было расчараванне ў беларусаў, што яны не ацэнілі інвестыцыю ў мяне, а фактычна не ў мяне. Інвестыцыю ў Беларусь дэмакратычную, у будучыню. Вот такі прыклад быў. І таму я асабліва востра успрымаю вот гэтыя спробы дэтранізаваць Ціхановскую. Я ж не кажу, што яна святая. Яна мне симпатичный человек, еще раз повторяю, она щирый человек. Я коли гляжу у вочі, у політиків так не часто. Яна глядить и говорить, а я верю, что она говорит правду. Мне правда може не подобаться, у меня іншая правда може быть. Але я верю, вот это вельми важно. И то, что яна сама особисто пройшла, как яна размовляє зараз с лидерами самых важных краін у свете. И я знаю гэта от дипломатов высокого ранга. Яны кажут, мы просто у захопления от того, что гэты человек пройшоў за 4 года такую школу и может уже без всяких паперок, подрыхтованных дапамочниками, спокойно вести, дискутовать, говорить разумные речи. Вельми просто, тезами, як мы размаўляем. И ясно, что она хотела сказать. Вот у белорусов, я казал, наивность бывает такая, что вот они про Москву не хотят говорить. Там, и еще один недохоп есть. Это серьезный недохоп белорусов. И не только политиков демократичных. Белорусы слабо умеют радоваться чужим поспехам. Вот калі коллега мае поспех, а у тебя нема, и может ніколі не будзе. Ось зайздрасць – это такое пачуццё кепскае ў беларусаў. Я не кажу, што ўся нацыя, но тыповая. Уметь радавацца чужым поспехам на карысць агульнай справе не менш, чым сваім – это вялікі палёт. Это высокі, хороший палёт. Мы яшчэ трошкі не дараслі да гэта. Вот тое самае з Ціхановскай. Як вы думаеце, чаму ёй удалося ўжо, мне здаецца, удвая даўжэй трымаць гэтае лідарства, гэтую еднасць, чым вам? Уже 4 гады, як бы яна стаіць на чале дэмакратычнага руху, і як доўга яна зможа захоўваць гэты статус? Мы кажам там пра Маскву і пра ўсё. Вот калі у гэтым годзе, у мінулым месяцы, скончыўся тэрмін Зеленскага, там таксама ў парламенце некаторыя казалі, давайте праведзем выборы, ну как-то, дэмакраты, конституцыя. І кто больш за ўсё крычаў, што давайте выборы, давайте выборы? Першы Путин кричал с Кремля,
И Медведев, конечно, там еще больше жестко попередживал заходные краины, что Зеленский, и он уже нелегитимный. Вам что-то это нагадывает? Вот что-то подобное, правда так? Я лечу, что знищение Тихановской – это пьянка шампанским и водкой на месяц в Кремле. Вот большего счастья не будет. Ну, и Лукашенко так само. Яшчэ одна яркая асоба, лідар у каардынацыйнай радзе – гэта Вадзім Пракоп'еў. Як вы думаеце, якая яго матывацыя, ці стратэгія, ці план? Вадзім Пракоп'еў сапраўды умее гаварыць тое, што людзям цікава. Я это оцениваю як талент папуліста. Вось, і папулісты ў палітыцы часта бываюць, яны ўмеюць заваяваць давер. Ну, я просто вот тыя пражекты, што ён анансуе, я не тое, што сумневаюсь, я знаю, што они просто абсолютно нереальныя. Ну, сабраць в одну казарму ўсіх беларусаў, сабраць з іх грошы, пастроіць іх такімі шэрагамі, маршировать левой, правой. И это будет объединенная оппозиция. Вы знаете, я оцениваю это как то, что мы походим все ж таки с Советского Союза, и у нас такие большевистские вот трошки схильности есть. Мы, коли вот так думаем, то это все ж таки кастрычніцкая революция, какую переворотом треба называть. И вот я надеюсь, вот так вот на броневичке кто-то вышел, и все побежали, и перемогли. Добро выиграло, а зло проиграло. Так не бывает. Немагчыма вот тую супольнасць дэмакратычная, якая есть, аб'яднаць вот таким чынам. И еще раз скажу, вот, потому что мы говорили, як аб'ядноўваць снизу ці сверху. Вот эта спроба другого созыва Координационной Рады, спроба аб'яднаць беларусаў сверху. Вот вы нас выберете, так говорилось перед выборами, вельмі вядомыми людьми, а мы потом придумаем, что будем рабіць. Ну так не бывает. Людей гэта не захвоціць, што хтосьці хоча пакамандаваць, а вы нас выберете. Трэба абавязкова напісаць, чым будем займацца, якія мэты задачы, якія абавязкі, якія правы у тых, хто будзе абраны. Этого нічога не прописано. Просто мы погуляли у выборы, ну и классно погуляли, добра, потому что выборы сапраўды показали, что можно провести выборы. Ну, за межой, конечно, в Украине нельга. Но не ў гэтым мэта, чтобы нам только потренироваться. Вынік мусіць быць. А у вас няма адчування, что новая оппозиция поступово ператвараецца ў старую оппозицию и занимается только собой? Это самое сумное. Вот я много уже говорю про Координационную Раду, а так широ не вельми хочу. Потому что для меня вина Координационной Рады другого скликания, третьего, так само починается тоже, то же самое. Это склоки. Это паміж собой бесперапынное высветленне адносінаў. У палітыцы можна і за чубы цягаць. Вон украінцы, дэмакратычная краіна збольшага, б'юцца ў парламенце, у іншых бывае. Я не пра гэта. Разумееце, калі у нашай краіне вайна гібридная ідзе, мы губляем краіну. Калі мы ўсе разумеем, што там вырашаецца лёс, а мы тут приехали за межу і займаемся тренировками і нават не дэкларуем, а што ж мы зробім карыснае. Вот мне скажут, ну вот ты критикуешь, что вот корыстного не зрабілі, там хочет Тихановскую отхилить. А я скажу, что с моим досведом, яким маю, однозначно могу подказать, чим трэба займацца Координационной Раде больше за все. У нас велізарная колькасць грамадскіх ініцыятыў па ўсім свеце. І тыя старыя переехали многие. И новые, цудоўныя, цікавыя, все это. И я, вот проводим мы курсы в Вольным университете, яким займаюся гэтым проектом, и я у захапленні вот менавіта ад новай хвалі. Да, яны, можа, дилетанты ў некаторых рэчах, они еще не маюць досведа. Иногда час от часу это плюс. И трэба займацца, вот Координационная Рада павінна ўзяць апеку над гэтымі ініцыятывамі. И Координационная Рада могла бы запропоновать, давайте мы будем, откроем такой университет, школу, громадской активности, громадской деятельности. Как это все робится? Ну, это все пройденные речи, только треба систему зрабіць и допомагать им стать профессийными, бо с этой громадянской супольности по всем свете вырастут и новые партии, может, и старые заховаются, будут новые политики, и мэры городов там, и депутаты.
І калі мы зараз гэта ўсё цеста рыхтуем, оно спрацуе. Вот тэма, шукоўная тэма. Толькі трэба займацца тымі братамі нашымі меншымі, тыя, што слабейшыя, менш дасведчаныя, а не думаць о том, якую кіруючую пасаду я займу. І як часта я буду ездзіць у Брюссель і ў іншыя сталіцы. Разумееце, вот это сумна, і калі ў Беларусі асабліва людзі все гэта чуюць і бачаць, да яшчэ склокі пастаянныя, вось, у іх рукі апускаюцца, і так цяжка. І тут за мяжой таксама. І потым крыўдуюць, так мала людзей прыйшло на галасаванне. Не зацікаўлены был, они не ўбачылі сябе у тым, што створыцца. Это так. Як сённяшняя апазіцыя захаваць давер народу? Ён яшчэ ёсць? Табу полное на склокі, на знішчэнне адзін другого і пастаянныя апеляцыі, што я лепшы, а ён горшы, трэба яго паставіць на месца. Гэта знішчае сілу духа нашего. Вот мы выехалі, мы верым, што будзе Беларусь дэмакратычнай і еўрапейскай. І знішчаецца гэта вера. Вот калі мы так бачым, значыцца, гэтым лідарам нельга давяряць, а іншых няма. І просто людзі скажуць, да пашлі вы, і вот нічога не будзе з Беларусі. Вот калі людзі, якія там змагаюцца, думаюць толькі пра тое, як яны сядуць, і хто будзе больш улады, хто менш, или па якіх там яны будуць рэгламентах працаваць. Это все трэба, канешне, распісаць, но не гэта галоўнае. Паводзьце сябе прыстойна. Вот это вельмі... Да ўсіх кажу, не паказваючы, хто горшы, хто лепшы. Бліц, баскетбол ці футбол? Ой, як я не люблю гэтыя пытанні, вот шчыра, потому что кого ты любишь больш, тату ці маму? Я люблю і баскетбол, і футбол. Я футбол гулял не вельмі, а ў баскетбол был чэмпіёнам Беларусі, то, значыцца, нібы баскетбол, але футбол глядзець страшэнна люблю. За каго зузець? На гэтым чэмпіянаце? Напрыклад. За прыгожы футбол. Я вельмі такі быў расстроены, што палякі прайгралі. Ігралі цудоўна, но галандцы былі лепшыя. Аднавіць фару Вітаўта ці Наваградскі замак? І то, і то. І вот так будзе на большасць вашых пытанняў, бо это пытанне... Што ў першую чаргу? Я ясна, што фара Вітаўта – гэта сімвал зла, зруйнавання фары. Для гарадзенцаў гэта знікненне помніка першага касцёла ў Гродні, а можа і першага ўвогуле у Вялікім княстве літоўскім. Это пачатак великой эпохи для гродзенской архитектуры. Это вельмі важная доминанта у силуэте города. Тому фара для меня просто як символ повинна быть адноўлена, каб показать, не гледзячы ни на что. Усё роўна я стаяла и будет стоять. Не страшно, что с іншай цэглы. Это абсолютно не страшно. Яна мусіць стаять, потому что это помнік архитектуры вышэйшага ўзроўню. Наваградскі замак Праблема з рэстаўрацыяй тая, што не захаваліся абмеры, не захаваліся чарцежы гравюры, як он выглядал. І калі мы будзем гэта рабіць, то это будзе вымысел. Але таксама не страшна. У Познані, польскім горадзе, пры выдатна захаваных адносна архівах польскіх таксама не было чарцежоў, як выглядал замак. І зрабілі замак, і он існуе, і мясцовы жа кажа, што і добра все ж таки ў гэтым месцы быў замак, хай не такі, але аналагічна, як у той эпоцы. Меркель ці Дональд Туск? Тата, мама, ведаеце, я знаю Меркель, никто не поверит. Я здесь сустракаўся разоў 50. Потому что ездил на такие подрыхтоўкі саммита ў Брюссель больш за 10 гадоў. Там были такие закрытые паседжанні, і лідарам многіх краінаў быў Туск, і была і Меркель, і так далей. У кожнага свае плюсы вялікія, у кожнага свае заслугі. Я не збіраюся ацэньваць, што там унутры краіны да іх якія адносіны. Но могу сказаць пра Меркель, што Меркель была одна з немногіх кіраўнікоў краінаў, якія сядзелі на гэтых закрытых паседжаннях перад саммітамі. І яна увесь час сказала, у Беларусі трэба бараніць правы чалавека. У Беларусі трэба бараніць правы чалавека. Яна з ГДР. Бацька был пастарам. І яны пераследаваліся. І таму гэта было натуральна для яе, а для іншых не. І калі б не Меркель, можа, такой увагі да Беларусі бы не было ў гэтыя гады. Пасля 2006 года. Это было важно. Но яна памылялася ў ацэнцы Пуціна. Яна верила, што добром можна з дыктатара зрабіць еўрапейца. Не атрымалася. Туск таксама мае вялікія заслугі і ў Польшчы, і ў сэнсе эканамічных рэформ. Это правда, Польша да сённяшняга дня
но мае найлепшыя вынікі, найлепшыя паказчыкі эканомікі. Нават калі ковід быў, у Нямецчыне, па-мойму, был 1%, у Польшы 4% прыроста. Просто Польша зрабіла такі фундамент, і яго заслуга ў гэтым ёсць не асноўная, але ўсё ж такі ёсць. Вино Бордо ці бургундскае? Бордо. Вот тут я уже таты мамы адышоў. Палітыка ці навука? Знаете, вот это вот хорошее пытанне. Я нібы займаўся навукай, сидел 7 гадоў в акадэміі, актыўна працаваў, і зрабіў дысертацыю па лазерам. І вельмі любіў гэты час, вельмі ганарыўся, што много зарабіў, такія артыкулы хорошыя ў хорошых часопісах. Але калі давялося ісці ў палітыку, час быў такі перабудова, я не сумняваюся, што я таксама правільна зрабіў. Хаця навукай уже больш пасля гэтага не займаўся, і нібы ў палітыцы тое сёе зрабіў. Вучоны, які вас натхняе? Я вельмі ценю Эйнштейна. У фізіцы ўсё так класічна, скажем, Ньютон придумал законы, яны до сённяшняга дня дзейнічаюць. А вот такія людзі, як Эйнштейн, гэта рэвалюцыйныя погляды. У школе кепска вучыўся, лічылі, што я недаразвіты. Вот потым якую-то політэхнічную школу скончыў, політэхнічны інстытут, вот і фізікай так не глыбока займаўся. Але это просто геній ад прыроды. І чалавек нестандартнага погляду, які рэвалюцыянізаваў усе нашы погляды на сучасную фізіку, на сучасны свет. І для мяне гэта сенсацыя просто, чтоб ён мог придумаць тое, што потым эксперыменты пацвердзілі. Звычайна спачатку эксперымент, а потым пад ёй тэорыю робяць. А тут ён спачатку тэорія, он так придумал, а потым зрабілі эксперыменты, і ўсё так. Філосаф, якім вы захапляетесь? Не, я не захапляюсь. Я не так и добра знаю философию. Мне подобается, и это не страшно гучить, философия Ницше, хотя ее выкористовывали нацисты. Вот глубокий человек. Я не так глубоко знаю философию. Я вучил марксистско-ленинскую, она меня не захопила. Краіна, яка правяла самыя ўдалыя рэформы? Думаю, что у гэтай частцы Европы, где мы, конечно, Польша и Эстония, а есть еще кавказская краіна Грузия. То, что зрабіў Саакашвілі, это фантастика просто. Коррумпованная абсолютно краіна, бедная краіна. Праз 4-5 гадоў была одна з самых прывабных для інвестыцый. Коррупцыя амаль не засталося. Грузины поверили, что збудуюць еўрапейскую Грузию. И вот то, что сегодня здарылася, конечно, это великая трагедия. Для меня асабіста я Саакашвілі добра знаю. А на каго трэба арыентавацца Беларусі ў будучыні ў рэформах? Я не кепска знаю реформы польские и реформы эстонские, хотя не так глубоко, как профессионалы, скажем, экономисты. Мне страшенно подобается модель эстонская. Может, потому что она отповедает и нашему менталитету, и нашей супершколе IT-специалистов. Это у нас не загинуло, и она есть. То, что мы транзитная краина, правда, Эстония не транзитная. Вот. И мы можем, не маючи специальных богатцев, под землей выкопнял корыстных, мы можем просто за кошт транзита IT-специалистов, за кошт сервиса побудовать вельмі эффективную сучасную экономику. И думаю, что на эстонцев треба глядеть. А так увогуле, я думаю, что реформы треба розныя от розных краінаў взять. Мы прыкладна гэтым займаемся, мы спрабуем расказаць будучым менеджерам реформаў беларускіх, якіх навучаем. Так мы думаем, вот што яны скарыстаюцца з гэтых ведаў. Мы хочам, каб яны ведалі, як это рабілася ў розных краінах. 10 добрыя былі рэформы ў Польшы, 10 не вельмі. А у Эстонии то же самое. Таму бывае, што трэба выбраць. Но основная модель для мяне хутчэй эстонская. Шагал ці Суцін? Шагал, напэўна, хаця Суцін вялікі. Вот ножы, ну вот, я вот і мама, і тата. Шушкевич ці Домаш? Я і Шушкевича вельмі ценю, і Домаша. Домаш – это человек, который запросил меня в политику, когда его выбрали на реальных выборах. В 90-м году мэром города он запросил меня и запропоновал стать наместником. Я не хотел, я хотел выкладывать. Студенты меня любят, я их люблю. Вот, я не умею планерки проводить, я ему сказал. А он говорит, не важно, я все научу, я все зроблю. Нам потребен демократ у Гродзенскім ураде. Вот это вот фраза, якая каже про человека. И он каже, что у нас демократов нема, вот все там люди с посведчаннем камуністычнай партии. За гэта удзячны, и я думаю, у 2001 годзе, калі б Домаш стал адзіным кандидатом, а ён павінен был стать, там просто нечестно было спрацавала схема. А калі б он стал, это был бы самый реальный кандидат
на выигрыш у Лукашэнкі. Махлярства яшчэ было мала, а ў Домаша была падтрымка рэгіянальных вот этих супольнасцяў усіх па ўсім гарадам маленькіх. До 100 гарадоў мы мелі, што вы. Так а чаму яго не атрымаўся? А там была такая история, что меня позднее берут на Конгрессе. И это простая схема. Выбираем делегатов демократично, а делегаты демократично выбирают там одного кандидата. А тогда не поспевали обрать. И вырашили, что 5 человек, которые идут на выборы, кандидатов демократичных, все з номенклатуры, до речі. Вот, что яны поміж собой сядут, як Папу Римского обирают у темном покое, ну, может, с лямпочкой с одной, и вырашить, кто будет одним кандидатом. И Домаш мел по усіх 4 параметрах домовленных, по 5 параметрах. И он мел 4 для себя с плюсом. У него самый высокий рейтинг позитивный, самый маленький негативный рейтинг. У его структуры самой высокой географии, и он собрал больше за всех подписей. А апошний пункт был, сколько у тебя грошей. И у Домаша гроши были стиплые. Мы не ездили у Москву по гроши, мы спробовали там, где-то у Заходней Сибири шукать у земляков белорусских подтримки. Не атрымалася так само. Гроши у него были стиплые, а у Гончарика были вельми великие гроши. И тогда эти кандидаты сказали, что, знаешь, ну вот добро, что у тебя такие показчики, але вось гроши самое главное. И стал кандидатом Гончарик. Правда такая была. Хочу еще запытаться у вас про дзіўную гісторыю, звязаную з Домашем, потому что, калі ён прыйшоў на БТ рабіць нейкі там выступ зварот, то ему раптоўна стала кепска, и были версии, что его спрабавалі атруціць. Что там адбылося? Я сегодня не сомневаюсь, что думают, что дали який-нибудь так новичок, потому что целые институты есть у России, які выпрацоўваюць рэчывы, якія, калі выпьешь, то у тебя імгненна обширный инфаркт, а следы этого инфаркта меньше, чем за сутки зникают, потому что молекулы распадаются на атомы. Специально такое рэчыва. Ну, это прыклады вот таких вот Россия из межой много рабіла, мы ведаем, як это было. И он пришел на телебачение, ему принесли воду, притом не официантка, а принесли воду шеф телебачения. Домаш выпил, и вечером после выступа, после записи, ему стало абсолютно дрэнна с сердцем. Мы не ризиковали его лечить у Беларуси. Мы сели в машину, повезли его в Краков. И профессор, який робил операцию поспеховую, ратовал его. Диво, что он доехал. И он сказал, что это не натуральный инфаркт при таким стане здоровья. У Домаша 120/80 завсёды. Домаш постоянно занимался спортом, физкультурой. Был вельми такий человек, який много занимается физично, как иметь больше махчимости заниматься интеллектуально. Я упевнений, что ему что-то дали такое. Чему? Потому что Домаш был человеком широкой объединенной оппозиции. Вот про то, что я рассказываю. У Домаша была подтримка амаль у 100 городах. И у вёсках, и так далее. И там тысячи людей. Но так удалось вот команде его. Это ж не только его якости, хотя якости были классные. Он не был оратором, але он, когда говорил, все молчали, затухали и слухали. Вот что-то подобное, как Тихановская, просто ему верили. Вот глядели в очи и верили. И он не хлусил. И он стоял за своих, я знаю, с ним працавал. Человек пристойный вельми. И он мог стать лидером, нават когда скончились выборы 2001 года, и он мог спокойно сказать, что я все сделал, я уступил. Первое место, вось перемоги нема, и он застается лидером объединенной уже оппозиции. Это был бы ландшафт зовсім меньше политичный, оппозиционный. После тых выбораў вы контактовали с ним, вы сябравали? Мы живем праз плот у Гродно. Выпадково абсолютно. Мы контактовали с ним вельми часто, але он был зламаны гэтай ситуации, потому что он разумел, что адбылася несправедливая речь, не так, як домовлялися, и у него было расчарование. Он еще спробовал оставаться в политике. Мы его уговорили, он был у Гродни, там у нас была Гродненская инициатива, а потом была региональная Беларусь, такое объединение. Вось. Но просто у него импет значно ослаб. И он пошел и стал директором завода, и больше политикой не занимался, но это были часы, когда помсты ему не было, хотя он перед этим и импичмент подписал, и не откликал свой подпис. То есть Домаш, боец. А чым яго так запужалі, што ён пасля нават інтэрв'ю ніколі не даў?
Я думаю, што ён разумел, калі ён вярнуўся в умоўную ўладу, там не выканкам, а стаў дырэктарам завода невялікага, то ён не можа ў гэтых умовах зноў займацца палітычнай дзейнасцю, даваць ацэнкі, агітаваць за кагосьці. Ён проста адышоў ад дэмакратычнай палітыкі. Я яго не асуджаю. Дастойны чалавек. Вяртаючыся ў 2006 год, што б вы назвалі сваёй галоўнай памылкай? Што вы зрабілі не так? Як лідар? Я думаю, што вот вы пыталіся пра то, як калі ў 2007 годзе больш не было ўжо лідара ў апазіцыі, а была ратацыя, усе былі лідарамі. Я, магчыма, замала кантактаваў персанальна з кожным з лідараў партыі. Мала цікавіўся, што ёсць іх галоўным інтарэсам у той працы, якую я ажыццяўляю ад іх імя. То есть вот этих вот персональных контактов супольные были, а персональных замало. Часто бывает так, что сам на сам скажу значно больше. Каб яны адчувалі таксама, што мне это важно, цікава, і я магу пралабіраваць. Потым я стварыў рух за свабоду, маючы надзею не альтэрнатыву партыям зрабіць, а такую палітызаваную грамадска-палітычную сеть, такую арганізацыю. Вот тое, што сетью мы займаліся вельмі доўга, і яна, па сутнасці, доўга дзейнічала і была эфектыўнай, як інтэгратар. Вот знизу, калі аб'яднання, то і лідары, што сядзяць у Мінску, ім цяжка сказаць, не, мы так не будем. Это вельмі важно. Вот этого мне трошки не хапіла. Я подумал, что такая организация захавае потенциал 2006 года. А оказалось, что это было успрынята як тое, што я забіраю сябраў партый. Но мы ніколі не ставілі умовы, што калі вы в руху за свабоду, это больше грамадская организация, то вы мусіце выйсці са сваіх партый. Но ўсё роўна такое падазрэнне было. Гэта не было так, але я павінен быў лепш патлумачыць, што гэта не ў піку. Но это канкурэнцыя палітычная таксама. Хто галоўны? Хто галоўны, хто сябрамі партыі і каманды. Бо Маленкевіч бере іх і ў рух за свабоду, ці мы камандзіры, ці яны. І тут была пэўна такая недапрацоўка наша. Шукалі спосабы захаваць патэнцыял. Не заўсёды атрымалася. Кіраўніком вашага штаба быў камуніст Калякін. Відавочна, што каштоўнасць там вы наўрад ці былі з ім блізкія ці падобныя. У вас увогуле быў давер да гэтага чалавека? Да Калякіна у мяне заўсёды был давер. Мы на зусім розных пазіцыях палітычных. Ён сапраўды, я бы не сказал, што ён камуніст. Ён сацыял-дэмакрат такі, левы сацыял-дэмакрат, шчыры. Але ведаеце, я ганаруся тым, што у меня Калякін был начальником штаба. Я думал зрабіць іншага чалавека, больш блізкага мне, з ідэнтычнымі поглядамі. Але сам этот чалавек сказаў, што давайте зробім Калякіна. І он вельмі лёгка патлумачыў. Конгресс обрал меня. Я только 8 голосов выиграл на Конгрессе в поравнании с другим конкурентом и с Лебедским, да. И тому не было такой абсолютного жадания ва ўсіх адразу меня падтрымліваць. Могли полова, якая проиграла на Конгрессе, можно сказать, мы так поназираем, там, может, что-то зробим, а может, не зробим, бо наш лидер не выиграл. І з паловай мы ў 2 разы слабейшыя. І мы проста вырашылі, што паколькі Калякін мае вялікую партыю, у той час сетка партыйцаў была вельмі шырокая па краіне. І паколькі Лебедзька таксама меў структуру сур'ёзную, запрапанаваць і Калякіну, і Лебедзьку адпаведныя пасты ў штабе, якія задаволілі іх амбіцыі абсалютна абрунтаваныя. И Калякин стал начальником штаба. Знаете, все-таки Калякин менеджером был хай советской системы, но он был добрым менеджером. Он был кіраўніком района у Менску. Он просто администратор хороший. И справился с этой задачей. А Лебедзькі запропоновали працаваць над программой. Он заўсёды много рабіў таких документов, вельмі серьезных, важных, и он таксама с этим справился. Але я не здрадзіў прынцыпам сваім таким, я правацэнтрыст такі. Я не левы і не зусім правы. Я прабеларускі, я праеўрапейскі абсалютна, заўсёды был і буду. І я не здрадзіў. Калякін ад самага пачатку сказал і выканаў, што ты гаворыш на сустрэчах, пішаш праграмы такія, якія адпавядаюць табе.
Это был жест вельмі важны, тому што калі б я пачал аб'ядноўваць тую ідэалогію, што я спавядаю з камуністычнай, было б кепска і тым, і тым. Просто нельга пажаніць нежанімае. Вось. І мне было это важно. Я спакойна гаварыў на ўсіх сустрэчах, што моя мэта Европа – это доўгі шлях. Калі я кажу пра Европу, это не значит, што завтра пагрукалі, нам адкрылі двері, і мы адразу там, хаця мы еўрапейскі народ. Але этот шлях трэба прайсці, гэта рэфармаванне непростае, нелёгкае. І гэта шлях да каштоўнасцяў. Да каштоўнасцяў еўрапейскіх. Галоўнае слово там годнасць, усё роўна, пра якую мы гаварылі. І вот я прыходзіў на сустрэчу і спакойна гаварыў, нягледзячы, што і камуністы сидзелі каля кіна, там і ўсё. У мяне была воля, і так мне дазволіла ўся коаліцыя. Бо калі б мы пачалі змагацца за ідэалогію, праграма была безнадзейная, просто нікому не цікавая. Хаця галоўнае не праграма. Галоўнае это асоба і уменне там гаварыць з людзьмі, чуць людзей. Паколькі я такі чалавек выглядаў ураўнаважаны і мяккі і не дазваляў себе хамства ніколі. Вот я знаю, многие реагировали, нават прихильники Лукашенко, казали, это хороший человек, не хамить. Тому ведаете, что многое было, и не так легко было побудовать эту коалицию, але мы справились. Мы провели вельми добрую кампанию. У выніку якой? Никто у Европе больше, в встречах со мной и с іншими людьми, не казал, а белорусы хочут жить по-европейски. А беларусы хочуць, каб Беларусь стала беларускай, вы на рускай мове гаварыце. А моладзь Беларусі разумее, што такое дэмакратыя, правы чалавека. І вот пасля плошчы 2006 года ніводзін лідар на захадзе, я з многімі яшчэ сустракаўся доўгі час, ніколі больше гэтых пытаннях не задалі. Я лічу, што вот это велізарнае дасягненне, што у нас поверылі. Плошча там 34 тысячи ў першы дзень, потым менш, намётавы гарадок, но ўсё роўна. Вот гэты працэс, які ў тэлевізарах быў амаль тыдзень, адыграў велізарную ролю. А як вы ставіліся да намётавага гарадка? Тому што я чула, што вы былі спачатку не надта задаволены тым, што людзі выйшлі самі па сабе, дзясяткі тысяч, селі там, сталі, арганізаваліся, у вас нічога не спыталі, і вы же пасля далучыліся. Легенда не адпавядае рэчаіснасці на 100%. Мы рыхтавалі намётавы гарадок. Калі ездзілі па краіне, казалі, што выбараў на самой справе няма. Хаця мы ў них удзельнічаем, а удзельнічаем таму, каб з вами сустрэцца, каб пераканаць, каб паказаць, што нас многа. І такая была думка, але ў дзень выбараў выйдзеце, калі ласка, на плошчу. Ну і на плошчу павінна было быць яшчэ больш. Так-то міліцыя ацаніла нас у 34 тысячи, маю такія звесткі. Больше за 30 было. А те, что с района уехали, больше похапали и посадили. То есть там мало приехало с района, мало кто прорвался. И мы планировали намётовый городок. Мы планировали, имели палатки. Была молодёвая инициатива, нават 2. И мы так само планировали, имели намёты. Але мы планировали у першы вечер поставить намёты у парку Горького. Потому что были на 100% упэўненыя, что нам на этой центральной плошчы, будучи Калиновского, не дадуць поставить. Можа, и можно было их пронести, но уже было поздно, мы не справились. Тому гэта ў планах было, и есть люди, якія увесь час были ў контакте с моладдзю, якая инициировала гэта и провела. А потом там были люди розных узростаў. Это неправда. Александр Козулин так, и он казал, что трэба зайсці з плошчы. Мяне пераконаваў людзей на плошчы. Ну і тады нарадзіўся вот гэты лозунг, які для нас быў вельмі дарагі. Застаемся. І гэта вырашыла лёс. Я нават хадзіў па намётах і пытаўся ў людзей. Вы гатовы стаяць? Страх не пераможа. Вы прадстаўляеце себе, што можа по-рознаму быць. Ён кажа, вы што, нас хочаце сюды? Я не кажу, я просто хочу дзейнічаць так, как вы хочаце. І калі раніцай там мы прыходзілі і спявалі песні, Левон Вольскі быў з намі. Вось, таму... Не, гэта было, канешне, супольнае дзеянне, ніяк там толькі штаба, но штаб актыўна ўдзельнічаў. Гэта неправда. А калі б выйшло не дзесяткі тысяч, як тады, а сотні тысяч, як у 20-м, што б вы рабілі? Это вот вы мне нагадали эту легенду, якую и я верил, там и большасць дэмакратаў верили, что вот нас вышло 30, потом там праз 4 гады ў 10-м годзе таксама
больш-менш столькі ж. Ну уж калі выйдзе 100 тысяч, то Лукашенко збежыць. Вот это такая была святая вера. Я нават не ведаю, откуда она народилась. Но мы бегали с этой идеей, что нам вот не хватает вот там 70 тысяч, как уже вот перемогчи. Но оказалось, что это были иллюзии, что это была наша помылка, наивность певная. Никто не ведае, колькі трэба, каб выйшла. Ну, калі мільёны выходзілі, ну, больш за мільён выходзіла ў суме. У 20-м годзе не спыніла іх это Лукашенко і не спыніць. Это дыктатор, які кроў пролие, без праблем і пролівае. Так што не таким способом, не колькасцю мірных пратэстуючых грамадзян мы можам перамагчы. Але стаўка на мірны пратэст, яна была і ў 6-м годзе, і ў 20-м годзе, яна не спрацавала ні ў першы раз, ні ў другі раз. Яна ўвогуле можа спрацаваць? Калі мы кажам пра радыкальныя дзеянні, пра ўзброены чын, там, ці штосьці, вот мы хочам там са зброяй адстаяць свабоду. У многіх краінах нават мірны працэс дазваляе перамагчы, як было ў Арменіі. У нас нават узброены чын не толькі пагоршыў бы сітуацыю ў 2006, і ў 2010, і ў 2020. Ён проста паскорыў бы прыход расійскіх войскаў. І гэта там не фантазіі маі. Вот глядзіце, вельмі важна нам, калі мы ацэньваем беларускую сітуацыю, вельмі важна памятаць пра прыклады суседзяў. Перш за ўсё Польшчы. Вот мы ўжо казалі, Польша салідарнасцю, практычна 10-11 мільёнаў сябраў. Лех Валенса, усусветна вядомы лідар. Вакол яго суперлюдзі, дасведчаныя прафесара, інтэлектуалы і так далей. І вось такая сіла не перамагла рэжым Ярузельскага. Улада уводзіць ваеннае становішча. Ну, у нас іншая рэпрэсія, но тады было ваеннае становішча. Это не былі такія жудасныя умовы у палякаў, як у нас у турмах. Тады это была інтэрніраванне. Іх замкнулі проста і ў добрых умовах, яны з падушкамі там былі і ўсё это, но лідары былі пасажаны. Велізарная хваля ад'ехала у эміграцыю, многія не вярнуліся. Некаторыя лічылі, што яны па эканамічных нават прычынах з'ехалі. Не будзе тут прасвета ў гэтай Польшчы. Вельмі падобная гісторыя. І на гэта ў іх пайшло 9 гадоў да перамогі над Ярузельскім. Но, от глядзіце, вельмі важнае пытанне. Польскія дэмакраты, лідары салідарнасці, пайшлі на круглы стол з Ярузельскім і яго атачэннем, якое стреляла па рабочых. Пролівала кроў. Вот ручкі былі ў крыві. І яны чамусьці ўзялі, і такой магутнай сілы, як салідарнасць, не ўзялі ўзброеным спосабам і не перамаглі Ярузельскага, а яны вырашылі, што трэба садзіцца за круглы стол. Некаторыя і мелі рацыю, людзі казалі, што это здрада тых, што загінуў. Вот глядзіце, яны такія крывапіўцы, а вы з імі сядаеце з гэтымі камунякамі. І чаму яны зрабілі гэта? Чаму лідары салідарнасці, смелыя людзі, што змагаліся за свабоду, яны пайшлі за круглы стол толькі з той прычыны, што ў Гродна і Брэсце і далей стаялі танкі, стаялі войскі і хацелі, і прапанавалі Ярузельскаму, што мы увядзем гэтыя войскі. Масква выйшла бы, і потым яшчэ больш той Масквы на базах было б. Там і так былі базы расійскія ў самой Польшчы. Ну, як вы думаеце, вот калі у Беларусі вот мы робім радыкальныя такія дзеянні, мы захопліваем там будынкі дзяржаўных устаноў, Масква што, будзе сидзець і чакаць, чым скончыцца? Наўрад ці. Яна проста увядзе войскі. Масква ўвесь час это робіць, но без конца это ўсё было. І нават калі проста не падабаецца ўлада, яны ўводзяць войскі. Ну што з Грузіяй было ў 2008 годзе, калі амаль да Тбілісі дайшлі? Просто таму, што ўлада Саакашвілі не падабалася Маскве. Но это Масква, это агонія апошняй імперіі ў Еўропе. І таму я лічу, што это абсалютна правільная была тактыка кожны раз мірным шляхам. А сам же говорю, что притлеглое, что Лукашенко мирным шляхом не пераможешь. Ну, вы можете уявить круглый стол с Лукашенко? Але узброенным тым больш. Ведаеце, кожная хваля рэвалюцыі, я лічу, што рэвалюцыя часцей за ўсё, дзе хвалямі. Адна рэвалюцыя, другая рэвалюцыя праз пэўны час. У расійскай гісторыі, якую мы лепш ведаем, была рэвалюцыя 5-го года, потом рэвалюцыя 17-го года, там люты, потым яшчэ і кастрычніцкая. Вот былі хвалі рэвалюцыі. І так у гісторыі большасці краінаў.
Але пасля гэтага краіна вяртаецца ўжо не ў тым стане, што была перад гэтым. Яна больш упэўненая, больш верыць у сябе. І яшчэ скажу. Вот глядзіце, умоўна, калі выходзілі гэтыя сотні тысячаў у Менску, у Гродні выходзілі 40 тысяч. Для Гродна это не меншы вынік, чым у Менску. І калі б мы справакавалі стреляніну з боку Лукашэнкі, он без праблем бы гэта зрабіў бы, калі б справа ішла пра ўладу. Просто нават без Москвы он бы перестреляўся. Скажыце, далей, ці былі б такія масавыя пратэсты ў беларусаў? Засталася бы малая купка людзей. А так людзі смелыя былі перш за ўсё таму, што не адразу пачалі іх біць, знішчаць і так далей. І тое, што людзі выходзілі так масава, умацавала наш дух надоўга. І мы зараз карыстаемся тым, што гэта было мірнае. І рана ці позна руне гэтая дыктатура, але мы таксама паказалі сваім суайчыннікам, што мы не тыя, што хочуць проліць кроў. Вот гэтыя жанчыны ў белым, з кветкамі. Некаторыя кажуць, да што ж такое? Да стаят бандыты со щитами и с дубинками, а вы им кветки. Это было, ну я не знаю, это была народная мудрость, я лечу. Просто белорусы не любят гвалту. Ну, белорусы насильно не любят. И тому это была демонстрация, мы вот такие, а вы, оказывается, вот такие. И вот тут вот этот водоподел отбылся. То есть улада многими почала восприниматься негативно, а оппозиция, якую они недолюбливали и не верили, и она больше позитивна. Это процесс. На жаль, нема таких инструментов. Может, только в Армении, я скажу, там это здарилось. Я добре знаю этого президента апошнего Саркисянца. И когда вышло на улицу так много протестующих, процентово меньше, чем у нас. Але ему запропоновали, те, что были побач с ним, что давайте мы все-таки разгоним все это. Видите, что он сказал? Диктатор. Ну, такой, не полный диктатор. Он сказал, что мне жить в этом городе. И моим детям и внукам жить, я не буду это робить, потому что як им будет потом носить мое прозвище. Отчуваете розницу? Вот Лукашенко не думає ніколи про то, як буде його дітям і внукам. Це велика його помилка. Їм буде соромно прозвище носити. А вот в Армении дух есть национальный, почуття, что ты все ж таки это семья, да, ты там уже не з усіми сябруєш. Ну вот такая розница. Але пакуль ва ўладзе ў Расіі Пуцін, апазіцыі беларускай, грамадству, што рабіць? Проста чакаць? Ці можна штосьці рабіць у гэты час? Гэта вельмі класнае пытанне. Гэта пачынаецца этап малых справаў, малых крокаў. Многім не падабаецца. Дайце нам перамогу сёння, тут. Але гэта такая праўда. І палякі пасля таго, як іх інтэрнавалі, калі пасадзілі ў турмы і эміграцыю, ўсё, яны працягвалі велізарную працу, асветніцкую, інфармацыйную. Інтэрнэта не было. Былі гэтыя станцыі, радыёстанцыі, якія передавалі падпольныя, улёткі бесперапынна друкавалі, разносілі, рабілі сходы, рабілі народныя такія універсітэты летучыя. Это все ж палякі рабілі. І яны не ведалі, калі перамогуць. Яны не ведалі праз год ці праз 9, як атрымалася. Але яны рабілі, і потым гэта спрацавала. Яны былі падрыхтаваныя. И я думаю, что и мне хочется хутчэй. Просто нам трэба быць людьми, якія умеюць марыць, и разом с тем людьми прагматыкамі. Просто и людьми отказанными, потому что можно проиграть с причины неабрунтаваных, бесперспектыўных крокаў. А гэтае акно магчымасцяў можна самім адкрыць, а не чакаць яго? Трэба спрыяць гэтаму, можна. Можна. Я вам шчыра скажу, что тое, что до сённяшняга дня беларуская дэмакратыя выклікае такое здзіўленне просто і такія суперкласныя адносіны з боку цывілізаваных краінаў. Гэта наше дасягненне, это дасягненне канкрэтных людзей, якія працуюць. Вот што больш за ўсё ў Польшчы кажуць неверагодным. Вот, конечно, 20-й год і самі маніфестацыі. Але яны кажуць, беларусы просто незломныя. Беларусы прыехалі ў Польшчу, і адсюль медыя працуюць. У Літву і іншыя там краіны. Адсюль працуюць грамадскія арганізацыі. Многія грамадскія арганізацыі спрабуюць хоць штосьці зрабіць для краіны. Бо краіна – это ўсё роўна там асноўная. І там трэба дапамагаць кожнай маленечкай ініцыятыве. Яны ёсць, яны працуюць. Это не палітычныя, там і не вулічныя справы, але яны працуюць.
И все кажут, что белорусы заслужили, и тем больше заслужили. Просто у их дух такі. Калі я працую з універсітетамі польскімі лепшымі, і хожу до ректаров, і мне кожны ректор, я просто уже здзіўляюся, ці змовы нема у іх якіх. І мне кажуць, вот, конечно, там у Беларусі такія страшныя рэчы адбываюцца просто, но мы ніколі не думалі, што такі крывавы рэжым, што будзе такое знішчэнне беларускага духа. Але ваши студенты самые лепшие. Вот никто такие не працавітые, такие падрыхтаваныя, такие адказныя. И просто многие нават хочуць разобрать гэтых студентов на дипломные, на курсовые, тому что яны лепшие. Я не думаю, что это комплимент, тому что вот пришел человек, и треба его похвалить, как бы не так там было тяжко. Это правда такая. То же самое у Польши фирмы. Перш за все хочуць брать на працу у основным беларусаў. Это ж не заслужил нават не 20-х год. Это наша доўгая гісторыя і праца конкретных простых людей. Мы павінны цаніць, што для нас вот такі стасунак это заўважна. Для мяне вельмі было важна для самого, для майго духа. Калі амбасадары ад'язджаюць і запрашаюць на развітальныя сустрэчу, все як адзін, асабліва вот з той старой Европы кажуць. Завтра будзе конкурс «А ну-ка, дзяўчынкі, а ну-ка, парні» на уступленне у Еўразвяз. Вы самые першие. Не тому, что мы у вас працавалі, и вы нам падабаетесь. Вы лепш за ўсё падрыхтаваныя. Менталітэтам, працавітасцю, адказнасцю, законапаслухмянасцю и все это. Видите, и вот это нас павінна таксама умацоўваць, потому что это досягается супольна. Вот некалькімі асобамі не зробіш. Ці былі ў вашым атачэнні агенты КДБ? Конечно. Я не заўсёды арыентаваўся, але не сумняваюся. Першае скажу, што іх, напэўна, немало ёсць. Яны могуць розныя функцыі мець. Хтосьці проста інфарматар, ніколі не будзеш ведаць, што это ён. Хтосьці там разбуральнік чагосьці, хтосьці можа быць дыверсантам яшчэ там, хтосьці спрабуе канфлікт зладзіць. А яны былі. Я не ўсіх, напэўна, ведаю, але сёння так з вышыні досведу, я думаю, што я многіх распазнаю. І перш за ўсё цікаўнасць. Вот цікаўнасць да ўсяго, асабліва да папераў, можа, гэта выдае. Але зноў жа, я больш за ўсё не хацеў бы, каб мы захварэлі вот на эту шпіёнаманію, што вот все пропало, і кожнага трэба падазрываць. Это самае шкоднае, што можна зрабіць. Сейчас пакажа, хто ёсць гэтым, хто ёсць з намі, хто супраць нас. Але і не думаць аб гэтым таксама нельга. Вот такі цэнтрызм мусіць быць у адносінаў да службы. Прытым, калі у нас ёсць такія людзі, якія дзейнічаюць супраць нас, то гэта перш за ўсё маскоўскія. Там школа зусім іншая, там такія эксперты, там такія палітэхнолагі. У Менску зусім это все не існуе, і яны могуць дзейнічаць прымітыўна. Вось. А там сапраўды школа вышэйшай якасці. А наколькі праўдзіва, наколькі імаверна, што ў кожнай партыі, руху, арганізацыі ёсць нейкія агенты? Послухайте, ну так легко агента заслать. Пошел, написал заяву и вступил в партию. Пришел в организацию. Ну, мы же рентгена не маем, что выявляя шпионов агентов. Тому, ну, конечно, такие люди есть. Я докладно ведаю, что про нашу деятельность там писали, докладали. У меня же так само есть люди, с якими я у контактах весь час был, покуль в Беларуси. И это мои студенты, які там у службах так само. И я мел информацию о том, что и як робится, якая информация доходила. Вот. Тому, ну, конечно, это есть. Просто плакаться не треба и кричать про то, что кожны другі у нас бандит. Ну, тогда мы ничто не збудуем. Вы были загадчиком кафедры в университете у Алжира с 1980 по 1984 год. Вас вербовали перед отправкой туды? Не вербовали, але обовязково ты проходишь с размовой с теми, что у КДБ. Обовязково это робилось. КДБисты, коли мы были там, раз на месяц выкликали и с кожным сам на сам размовляли. В амбассаде они не кричали, что они с КДБ, але я ж разумел, что это службы. И больше за все цікавило по командировці в Алжир, больше за все КДБистов цікавило, как нас не завербовали. Вот это вот головная мета. А я сябраваў с поляками, с болгарами. Самогонный аппарат не болгары цудоўны зрабілі там в Алжире. Инженеры шахты. Я сябраваў там, ну, и с немцами, и с венграми, и так далее.
І гэтыя людзі, канешне, ўжо былі пад вялікай увагай, такі, як я, што вот ён кантачыць з замежнікамі. У нас трэба было ў 10 гадзін быць у кватэры. Это наша камандзіроўка такая. Ну, Савецкі Саюз. Усе думалі, што абавязкова, калі ты попадаеш на захад, адназначна тебе маюць спрабаваць завербаваць. Чаму вас туды адправілі? Як вас выбралі? А это вельмі проста. Некаторыя кажуць, што это або рука валасатая, або КДБ ў яго сувязі. Я працаваў у Гродзенскім універсітэце, дацэнт фізік, кандыдат навук, і прыйшло з міністэрства саюзнага, мясцовая наша мінская не размяркоўвала, прапановы паехаць у краіны Афрыкі пасля навучання гадавога мове. І я знаю, што ў Маскве, каб паехаць у такую камандзіроўку, бо заробкі былі добрыя, параўнальна з савецкімі там, канешне, то трэба было даваць і хабар трэба было даваць, і канкурэнцыя велізарная, у каго якія сувязі. А ў нас было 2 месца для фізікаў, і 2 толькі вырашылі паехаць. Это таксама не так проста. Спачатку аставіць сям'ю на год. Я вучыўся ў Киеве, в універсітэце Шевченка, французскую мову вывучаў. Ну, это супер, канешне, курсы. Там носьбіты французскай мовы, рэпатрыянты, якія вярнуліся з Францыі, і дома размаўлялі ў Киеве па-французску. І просто ўзровень, я за 10 месяцаў засвоіў мову, і ў другім семестры напісаў канспект меркуемага курса па-французску, а мне даваліся мовы, мне лёгка было. Мне французскі пранонс, французы хвалілі. Што вам запомнілася пра Алжир? Вельмі добразычлівая краіна. Это потым браты-мусульмане там вот выраблялі нехорошыя рэчы, былі радикальными, а у мои часы браты-мусульмане у меня самые лепшие студенты. Они ходили в этих белых вопратках до земли, и они самые старанные, самые приветливые, самые такие симпатичные. Тогда не было радикального, фундаментального ислама в этой краине, их этих групповок. Увогуле, ну, треба сказать, что Коран – это вельми миролюбивая такая кніг для мусульман, и там вельми негативный стосунок до насилия, до гвалту. Як удается вот этим плыням існаваць, я до конца не ведаю. Много сябраваў с алжирцами, асабліва з тымі, што ў Францыі скончылі навуку. Я ў іх дома, они у мяне. И самое теплое ўражанне. Я марыў приехать еще раз, хотя уже того не будет, что тады было. А сам университет – это суперсучасный университет с лабораториями по физице, ну, я ж физик, наилепшего уровня европейского, потому что Алжир – это довольно богатая краина, много газа, нафты. И яны за гэтыя грошы просто с дапамогай французаў выбудоўвалі сучасныя універсітэцкія корпусы. Конечно, выкладаць было вельмі цікава. У мяне под началом, я был загадчиком кафедры, у мяне под началом было 37 человек. И французы таксама, тыя, што не хотели служить в войску, а гэта называлась такая замена службы ў войску, такой миссией у краінах Африки. И самые разные краины постсоветской просторы, вот этой вот социалистичной. Много сяброў засталося до сегодняшнего дня контачу. А тое, што ваш прадзед і прапрадзед былі ўдзельнікамі паўстання Кастуся Каліноўскага, гэта нейкім чынам уплывала на вашу кар'еру? На кар'еру не. На свядомасць велізарны ўплыў. Мама боялася казаць, тата боялся казаць, што яны былі паўстанцамі, а паўстанцамі супраць чаго? Супраць России. Вось, таму это вот у часы Советского Союза, ну, не вельмі, хотя тады паўстання Каліноўскага, як вядома, у падручніках як пазітыўна, як барацьба за правы свае селян и рабочих. Такая социалистичная была интерпретация паўстання Каліноўскага. Але я даведаўся больш за ўсё ад местных наших гісторыкаў, якія працавалі ў архівах. І у мяне была частка інфармацыі напрыканцы свайго жыцця. І мама сказала, потым бацька мне рассказывал, что мой прадзед і прапрадзед былі паўстанцамі. Вось. І на мяне это ведаць, якое ўражанне зрабіла. Мне просто крылы выросли. Вот я подумал, что калі яны змагаліся ў значна горшых умовах, калі яны хотели просто свободы для своей краіны. Яны это называли «хочам проўды». Там не правда казали, а проўды. Вось, і, как яны казали, проўды и каб по-людску. Вот мне так тлумачили. Дед мой, так само Александр Миленкевич и мама тлумачили, что яны вот за гэта змагаліся.
И вот видите, там, кажем, там европейские каштовности, вот это самая типовая европейская каштовность. По-людску, это значит по законам, как принято. Вот. А по правде, тому что хлусни много. Вот. И гэтыя люди адыгралі велізарную роль. Я потом раскопал еще больше, дословную, знаю, там уже и братов, и сестер, и двоюродных. Полвёски распавёл, что яны там с повстанцами связаны, больше с не ведала гэтага. Потому что там в эту вёску, з якой походили Меленкевичи, усю выселили. У хаты, забрали хату и весь инвентарь из России привезли, замест белорусов привезли россиян. А там, где не хапело россиян, просто спалили. У присутности господаров все это спалили. Есть документы, мне они скопированы, детей грудных кидали праз окно в снег. Карательные отряды. Сябры, падабаецца відэа, стаўце лайк. Вам не складана, нам прыемна, для беларускай справы карысна. Нагадаю, што нас таксама можна падтрымаць рублём проста на Ютубе пад гэтым відэа. Мы будзем вельмі удзячныя. Дзякуй, што вы з намі. Перед президентскими выборами 2010 года вы были одним из самых популярных оппозиционных дзеячоў. Чему вы не пошли на выборы? Я сапраўды избирался, и на 3 мая, день нашей супольной конституции с поляками, с литовцами, объявил на пресс-конференции великой, что иду железно, и все это такое, избирался идти. Вы видите, здарылася кепская. 2 раза оппозиция относно широко объединалась, амаль полностью и в 2001 и 2006, а у 2010 здарылася тое, што здарылася. Калегі, заслуженыя людзі, якія сталі кандыдатамі. Як правіла, яны мне казалі, што у адрозненне ад цябе мы пойдзем до конца. Вот такі лозунг был. Вот як 100 тысяч мусіць прыйсці, і тады перамога. І вот мы тады пойдзем до конца. Ну, напэўна, гэта вось пайсці на штурм. Напэўна, гэта штосьці заваяваць якія-то тэрыторыі дадатковыя, почту, тэлеграф. Вось, і ўрадавы будынак. І ніхто ні з кім не аб'яднаўся. Кожны шоў паасобку. Кожны достойны чалавек з праграмамі, з досведам, большым, меншым і так далей. Як я памятаю, 9 кандыдатаў, по-моему, ці 8 іх было, дэмакратычных. Ну і паколькі яны не аб'ядналіся, і са мной ніхто не хацеў аб'ядноўвацца. І ў мяне не было інструментаў. Вот так здарылася. Не было інструментаў аб'яднаць. Я разумеў, што без аб'яднання мы просто не зможам добра выступіць. Это галоўная прычына. Былі і іншыя таксама. Гэта была перамога маскоўскага сцэнара. Нават заходнія краіны падтрымлівалі в адным сцэнары з Москвой. Таму што вот такі быў момант, калі вот заходнія краіны хацелі дэмакратыю, у Беларусі дыктатура, апошняя дыктатура ў Еўропе і так далей. І падтрымлівалі, был такі сцэнар. І сцэнар кончыўся тым, што, ну так кажуць, Кремль кінуў. То есть тых, што верыў, што можна разам штосьці зрабіць. І кожны кандыдат меў сваіх донараў. Кожны кандыдат меў свае стратэгіі. Частка кандыдатаў свядома, частка несвядома удзельнічала ў маскоўскім сцэнары по той же схеме, як было перад гэтым. Я чаму ў 3 раз про это кажу? Вот про 1 год, про 6 і зараз про 10. Это просто перасцярога нам усім, што будуць першыя выбары пасля. Я ўвесь час про это кажу. Вот немало Лукашэнкі, і будуць першыя выбары ў Беларусі, напрыклад, парламента. І нам трэба будзе іх выйграць, можам прайграць. Могуць прарасійскія сілы. Тыя, што скажуць, што есці няма чаго, а Москва 2 трубы мае. І трэба ісці там туды. Не на захад, а трэба ісці на ўсход. Маю надзею, што так не здарыцца. Але ўсё ж такі мы павінны разумець, асабліва зараз, што Москва нам ніколі не будзе партнёрам. Просто ніколі. І пытанне Москвы, что с Москвой рабіць, это экзистенциональное пытанне. Быть, не быть Беларуси. Потому что с Москвой Беларуси просто не будет. Мы можем быть не краиной, а какой-то губернией. Можем быть только в Российской империи без всякой белорусскости, без всякой нашей истории. А покольки Россия под погрозой аннексии Китая в будущем, вот будем тады заходней губернией китайской империи. Но я трошки фантазую, но это абсолютно реальная речь. И мы мусим не удзельнічаць
у сцэнарах не беларускіх. І некаторыя кажуць, што можа нам зноў у Швейцарыю пагуляць. Вот, можа, хай это будзе Швейцарія такая. Вот мы і з тымі сябруем, тыпова беларуская рэакцыя, менталітэт, і з тымі будзем сябраваць. І будзем так пасярэднікам. Вот, па-першае, мы не ў Альпах. Па-другое, у нас няма такой банкавай сістэмы з традыцыямі сотняў гадоў. І ўвогуле мы на межы цывілізацыі. І зараз ідзе змаганне цывілізацыйнае. Дыктатуры, іх так мала. І чаму яны супраціўляюцца захаду і хочуць яго нават перамагчы? Ці маюць шансы? А таму што яны брутальныя. Яны не па правілам. Яны такую палітыку праводзяць антычалавечую. Захад так не можа. Не можа, таму што ёсць выбаршчыкі, якія не дазволяць на гэта. А гэтая імперія, кітайская, таксама ж імперія. Можа, у меншай ступені, але таксама і тое самае расійскае, Іран, яны могуць моцна папсаваць лёсы краінаў Еўропы, а наш асабліва. Таму што Украіну яны прайгралі, яны это разумеюць, маральна прайгралі. Іх можна забіць украінцу, не дай Боже, але нельга пакарыць. І украінцы ўсё роўна будуць супраціўляцца. А беларусаў ім здаецца, што это лёгка і ўзнагарода от іх імперскай палітыцы. Далучэнне Беларусі такое не абавязковае адміністрацыйнае. Это было б узмацненне ідэі рускага міра. Яны будуць за нас змагацца не менш, чым за Украіну. Пакуль што без крыві. І мы павінны ўсё гэта разумець. Я часта думаю, што мы замала аб гэтым гаворым. Мы ўсё на ўзроўні Лукашенка, не Лукашенка. Мы Лукашенка. Мы дыктатура. А пра вонкавага ворага, які сёння вырашае так многа, мы как-то не любим, можа не умеем, можа яшчэ не адчуваем. А трэба думаць стратэгічна. Як вы пазнаёміліся з Пазняком? Я яго ведаў ад пачатку. Думаю, што это было з 88-го года. Вось, ён быў адным з лідараў руха БНФ адраджэння. Это ж пачатку рух быў, потым партыя стала. І я быў сябрам гэтага руха ў Гародні. Гародня, самая шматлікая была група руху адраджэння БНФ. І у нас быў свой лідар, гэта археолог, выдатны гісторык Міхай Ткачоў. І на пачатку рухам кіравалі не Пазняк, а тройка, тройверат. Міхай Ткачоў, прафесор, Зенон Пазняк і Юрій Хадыка, прафесор фізік, якога я таксама добра ведаў, мы ў адным інстытуце працавалі. Міхай Ткачоў для мяне гэта сябра, вельмі вялікі сябра. І мой настаўнік у краязнаўстве. Я краязнаўца, я там люблю гісторыю, многа па архівах сидзел, многа рабіў карысных рэчаў. І вот Міхай Ткачоў для мяне гэта быў ідэал палітыка. У яго вот такая была рука велізарная, цёплая. Он вышэй мяне, аж высокі, а ён так 190, можа 5 было. І такі магутная постаць, дабрэйшы чалавек, вельмі прынцыповы, вельмі папулярны. І я думаю, што, вот як я пра Домаша казаў, што ён быў найлепшым кандыдатам, якія мелі шансы рэальныя. Так і Міхай Ткачоў – это чалавек ідэальны. Па маіх ацэнках я яго так высока стаўлю, таму што ён умел інтэграваць. Ён мог і камуністаў, такіх, што хацелі рэформаў, запросіць да сябе ў кааліцыю. Ён мог усіх людзей. Просто разуменне палітыкі гэтых людзей было такім: усіх, хто за галоўную ідэю, трэба аб'яднаць. А потым там у парламентах, у мясцовай уладзе будзем адстойваць свае інтарэсы. Вот Міхай Ткачоў – это асоба для меня суперкласс. Он был прэзідэнтам клуба «Паходня» у Гародні. Это усе нефармалы таго часу у 80-х годах. І з Пазняком мы пазнаёміліся тады ж, таму што ён адзін з кіраўнікоў нацыянальнага руху БНФ, а я был там. Хотя сябрам партии я не был БНФ, а у руху был. И он падтрымаў вас у 2006 годзе? Я его не просил. Мне здаецца, что он был далёкі от выборных кампаний, хотя он же выставлял свою кандидатуру на выборах, и ему нават дазволялі, нягледзячы на тое, что он за мяжой, что не адпавядае закону. Вось. У нас с ним складаныя былі адносіны. 1994 год выборов, на якіх Лукашенко выиграл. Мы, по наших оценках, вот эта великая Гродзенская паходня, Гродзенский БНФ, мы бачили, что Пазняк нават на Гродзеншчыне не можа выиграць. Не тому, что он кепскі ці добры,
а тому, што народ не дазрел да нацыянальнай ідэі, да адраджэння нацыянальнага. Это ж вельмі важна, суперважна. Але народ больш думаў аб тым, каб пракарміць сям'ю. Беспрацоўе, не хапала зарплат. Людзі проста у бядзе былі поўныя. І калі прыходзіць месія і кажа, што будзе як у Савецкім Саюзе яшчэ лепш, і бізнес будзе развівацца, і рэформы будуць, ён купіў пры таленце сваім, безумоўна. І мы бачылі, што нават на Градзеншчыне ў нашым Гродна, дзе нацыянальная ідэя заўсёды шырока падтрымлівалася, не выйграе Пазняк. Ну і у нас была размова з Пазняком, калі ён прыехаў на сустрэчы. У нас была размова з ім аб тым, што было б важна, каб ён зняўся і БНФ падтрымаў Шушкевіча, таму што Шушкевіч мог аб'яднаць усіх, акрамя тых, што падтрымліваюць жалезна Лукашэнку. От Шушкевіч нават для номенклатуры был прыемлемы, таму што большасць, я ў градканкаме разумею, як это было, большасць хацела рэформаў і разумела, што яны неабходныя нам. І от все робяць рэформы вакол нас, а мы стаім на месцы. І Шушкевіч выдаваўся такім чалавекам, які зробіць такія рэформы. Але з адным словам вельмі важным, які заўсёды Шушкевіч гаварыў, згода. Вот эта згода, яна многіх прываблівала, головы не будзе рубіць, а ўжо запросіць добрых экспертаў, сваіх беларускіх скарыстае. І калі мы сказалі Пазняку, што пасля сустрэчы, якую ён правёл у Гародне, ён на нас абрынуўся з цяжкімі словамі. Ён сказаў, што мы здрайцы. А там вельмі сур'ёзныя людзі падыходзілі, вядомыя, і не таму, што мы не паважалі Пазняка, а таму, што мы бачылі, што нельга выйграць. Лукашенко набраў тады 43, по-моему, проценты ці штосьці. І ён вычерпал фактычна ўсіх, каго мог. А астатнія людзі пабоюваліся Пазняка, пабоюваліся рэвалюцыйных крокаў, там пачнуць головы летець, як капусты. І таму проста немагчыма было перамагчы жалезна. З той нацыянальнай ідэі, за якую я жыццё гатовы пакласці. Это был просто разлік такі. І не атрымалася. У Гродні большасць БНФ так лічыла, как я рассказываю, что Пазняк лідар, безумоўна, но ён просто не мае шансу. І так здарылася, як здарылася. Это нема гарантыі, што Шушкевіч жалезна быў выйграў, але ён меў шанс. Галоўная памылка Бабарыкі. Ён выглядае шчыры, наіўны. Вось, я думаю, што ён сапраўды лічыў, што калі сумленна паступаць на выбарах і праводзіць кампанію, то не будзе рэпрэсій. Мне так выдавалася, што это так. І нягледзячы на тое, што у яго маглі быць сустрэчы ў Маскве, таму што ён зыходзіў з вельмі высокай пасады номенклатурнай. І так проста людзей не дазваляюць пайсці куды хочаш, у палітыку, у чужой дзяржаве нібыта, а ён был у Газпромбанку. Я ніколі не лічыў, што ён там будзе агентам, здрайцам ці што, так як і папярэднікі таксама з Масквой кансультаваліся і так далей. Можа, былі такія сустрэчы, можа, не. Мяне это не цікавіла. І я, калі невядома было, хто можа быць, урэшце рэшт яшчэ Бабарыка был на волі, я думаў, што я за яго буду галасаваць. І, бо ён прафесіянал, ён фінансіст, ён эканаміст, ён дакладна бы зрабіў рэформы. Вось, ён ніколі не казаў, што ён за еўраінтэграцыю. Так не было. Напэўна, ён бы не здаў самастойнасць Беларусі адназначна. Я не знаю, ці рабіў бы ён беларусізацыю мягкую, якая так важная для ідэнтычнасці і самасвядомасці гістарычнай. Гэтага я не знаю. Але бывае так, што перахадныя людзі у такі час ад дыктатуры переход да дэмакратыі могуць быць карысныя. Былі ж, скажам, мы ведаем добра, Бразаўскас, першы сакратар ЦК Кампартыі Літвы, стаўся першым прэзідэнтам Літвы. Што там не было дэмакратаў такіх вось добрых? Не, это было важно, таму што эта асоба, яна яднала і тых номенклатуршчыкаў, і тыя, што падтрымлівалі савецкую ўладу. Іх была меншасць у Літве, но ўсё ж такі былі. З тымі новай плынню, якая аб'ядналася вакол Народнага фронта Літвы. Ён быў прыстойным прэзідэнтам, які адразу сказаў, што ідзем у Еўропу.
будзем дэмакратычныя выбары праводзіць. І праводзіў. Таму у камуністычнай партыі таго часу там цэлая плынь была тая, якая спрабавала рэфармаваць КПСС, но камуністаў нельга, і камунізм нельга рэфармаваць. Або камунізм, або дэмакратыя. Ну, ў той час верылі ў гэта. А памылка Бабарыкі ў тым, што ён быў наіўным. Ну, так выдавалася, калі казаў, што не будуць рэпрэсаваць, калі мы все будзем рабіць па правілам. Ну, а што ж раней, ці он не ведаў, як рэпрэсавалі людзей, якія мірна ўсё рабілі, іх удзельнічалі ў выбарах, а ім перашкаджалі намертва. Потым нават в маіх выбарах, дзе рэпрэсіі былі не такія вялікія ў 2006 годзе, у нас з работы выкінулі пасля выбараў 1200 чалавек. І мы не смаглі ім дапамагчы. А за што? Падпісывалі за нас, удзельнічалі ў нашай агітацыйнай кампаніі. І каля 1000 студэнтаў тады выгналі. Студэнтаў удалося дапамагчы. Палякі праявілі салідарнасць. Праграма Каліноўскага да сённяшняга дня працуе для рэпрэсаваных студэнтаў. А тых, каго звольнілі, мы не змаглі. Спрабавалі шукаць працу і так далей. Адзінкам дапамаглі. Гэта ж таксама трагедыя ў людзей. Галоўная памылка Ціханаўскай. Яна чалавек шчыры, і ёй вельмі цяжка даецца зразумець, чаму некаторыя людзі паступаюць адносна яе, нечесна, непрыстойна. Калі ее абвінавачваюць у тым, што яна ніколі не рабіла. Смертныя грехі там знаходзяць. Вот это ёй. Палітык мусіць быць адпорны, палітык мусіць трымаць удар. Ну што мы скажам, што Ціханаўская, якая ўвогуле ў палітыцы не была, толькі 4 гады, она не можа адразу ўсё. Трэба і ёй навучыцца. Трымаць удар ад людзей, якія часта бываюць недастойныя таго, каб звяртаць увагі. Трымаць на людзей, якія разбуральнікі па сваёй натуры. Вот такія нарадзіліся. Я або ніхто. Гэтага ёй не хапае. Это хутчэй недахоп пакуль што. Які з часам все нормально, ён знікне. Але зараз гэта яе цяжка. Галоўная памылка Макея. З таго, што я знаю, з маіх сустрэчаў з ім, я шукаў гэтых сустрэчаў, і ён прапанаваў сустрэчы, у нас было много контактаў. Ён прапанаваў, напэўна, варыянты вырашэння, супрацьстаяння, а часта нават крывавага ў Беларусі, тую згоду, якую Шушкевіч таксама шукаў. Ён прапанаваў у выніку нереальныя варыянты. Это як камуністаў нельга зрабіць дэмакратамі-еўрапейцамі, так і дыктатуру нельга зрабіць дэмакратычнай. Лукашенко, які вырашае абсалютна ўсё ў сённяшняй сістэме ўлады, Лукашенко ўсё ж такі чалавек, які ніколі не захоча і не можа быць дэмакратам-еўрапейцам. Ён ніколі не пойдзе на кампраміс, гэта не яго стыль, ён сілавы чалавек. Мы ўжо казалі пра гэта, ён сталініст. Макей верыў у тое, што можна як-то дыктатуру трохі лібералізаваць, калі менш страху будзе ва ўладзе, і дэмакраты павінны пайсці на пэўныя саступкі. Ён спрабаваў, і я ў гэтым таксама на пачатку ўдзельнічаў, стварыць такую раду, якая бы здымала тыя напружанасці, што ёсць паміж дыктатурай і дэмакратычнай супольнасцю. Гэта нереальны праект. Той же Ткачоў, про якого я кажу, адзін з лідараў руха БНФ адраджэння, ён верыў, што камуністычную партыю можна зрабіць сацыял-дэмакратычнай і лепшай, значна нерэпрэсіўнай. Это не ўдаецца. Ёсць нерэфармуемыя рэчы да такіх і Лукашенко да такіх, і яго дыктатура, і камунізм. А ў беларускай гісторыі Макей застанецца са знакам плюс ці мінус? Для меня со знаком плюс, для большасці, магчыма, со знаком мінус. А чаму для вас со знаком плюс? Могу сказаць, ведаеце, я калі меў з ім сустрэчы, інтуіцыя вялікая і досвед прыстойны. Я бачыў, што ён шчыра спрабаваў, напрыклад, эти элементы беларусізацыі рабіць. Многія ему закидывают, что это была гульня, просто застилать вочы дэмакратам, даць ім адкупнова такога, а яны пойдуць на супрацоўніцтва. Гэта неправда. Ён был патрыётам, это адназначна. І нельга сказаць, што ён был за еўрапейскі шлях развіцця. І ён
хутчэй было за мадэль Швейцарии. Мяне пераконавала, што Швейцария – это для нас самый лепшы прыклад. Мы на разломе цывілізацыі. Я таксама так думаю. Але я думаю, што нас праглынуць, калі мы не будзем адстойваць незалежнасць. Тым больш сёння. Тады ён гэта верыў. Ну, мае права верыць чалавек. Но ён со мной не гулял. Это были шчырыя размовы. Мы не згаджаліся часта з ім. І ён падтрымліваў шчыра Лукашэнку. І ён лічыў, што Лукашенко сапраўды той чалавек, які можа на гэтым этапе адстаяць незалежнасць Беларусі. Яму яна дарагая, і мне дарагая. Мы розныя, мы абсалютна, ён в сістэме дыктатуры служыць. І так. І я не саромлюся гэтых кантактаў. Я нічога не прадаваў, я спрабаваў знайсці спосаб, які абсалютна неабходны. Калі будзе адыходзіць дыктатура, выйграць краіну у крывавай імперыі мы зможам, калі адбудзецца падзел номенклатуры. Это не я сказал. Усе постсоветские краіны тады выигрывали хутка дэмакратыю, калі был такі падзел. Есть частка для тых, чтобы служили диктатурам камуністычным, напрыклад. І яны былі за незалежную там Румынію, за незалежную Польшу, за незалежную Літву. Але яны былі там камуністамі па поглядах і служили кепскім режимам. А другая частка ніколі не пагадзіцца. І ён был вот гэтай частцы, якая была, я не скажу за дэмакратыю, а якая была за незалежнасць, за беларускасць адназначна. А мне так выдавалася, што ён аўтарытэтны чалавек сярод тых людзей, якія прытрымліваюцца такіх жа поглядаў, то значит, не хочуцца здацца Расіі. І вот гэтым для мяне было важна кантакты з ім. Галоўная памылка Лукашэнкі. Калі была кампанія 2006 года, мы выпустили такую книжечку невеликую, там, пытанне-адказы. Это сапраўды пытанні, якія мне на сустрэчах много-много людзей задавали. И я давал отказы. Мы это записывали, а потом выдали книжечку. Хорошая книжечка, мне самому цікаво почитать, як зрэз сацыялагічна тамтых часоў 6-го года кампании. И на астатняй старонцы гэтай книжечцы я написал, мне дапамагалі писать, а это я сам написал. Галоўная памылка Лукашэнкі у тым, што не гледзячы на тое, што он гісторык, по-моему, так, і он зусім не думае пра тое, што аб ім падумаюць яго унукі і праўнукі. Ну, і я на сустрэчах это казал часто, што сорамна будзе насіць прозвішча Лукашенко. Калі б ён пра гэта думал, то есть, калі б было стратэгічнае гістарычнае мысленне ў чалавека, ён бы не рабіў тых зверств, якія сёння робіць. Вот я думаю, что вот это яго галоўная памылка. Можа, гэта бы дапамагло, калі б умел так думаць. Ну, як-то змяніцца, як-то лібералізавацца. Ну, это не яго стыль. Як вы думаеце, хто з чыноўнікаў можа быць ягоным пераемнікам? Я гэтага не знаю. Я думаю, што гэта хутчэй за ўсё будзе чалавек, якога адназначна падтрымае Москва. Ну, мы можам... Я не думаю, што ён сам перадасць. Гэта я не веру. Ён будзе до конца не веру. Он нават Коле сёння уже не перадасць, Коля за многое в інтэрнэце сидзіць. Вось так мне здаецца. Але гэта будзе чалавек, якога Москва, это хутчэй за ўсё сілавік. Гэта не значыцца, што мы прайграем адназначна. Ці сілавік утрымае Беларусь, не так лёгка яе ўтрымаць. Народ іншы. Народ не пойдзе ў дыктатуру, не пойдзе ў казарму. І які б не быў там гэты сілавік моцны, якая б не была падтрымка Москвы, усё роўна у нас ёсць вялікія шансы пры такіх пераменах. Вось. І, бывала, што і сілавікі прыходзяць, і так хутка же могуць знікаць. І ўвогуле паўтарыць Лукашэнку і зрабіць Лукашэнку 2 не ўдасца. І Сталіна не ўдалося номер 2 зрабіць, і многіх іншых дыктатараў. Это вельмі персаналісцкая дыктатура. Яна на яго рысах, на яго талентах, якія ўжо зніклі. Былі таленты, калі они працавалі, яго папуліста каласальныя здольнасці. Просто я бачыў жанчыны, які плакалі на сустрэчах у Гародні. Вось, просто верылі, што вось ён дасць ім усё, што яны мараць, і нават больш. Сёння многія лічаць, што пакуль ідзе вайна, лепш хай застаецца Лукашенко. Што вы думаеце пра гэтую пазіцыю? У Беларусі таксама ідзе вайна, толькі яна без праліцця крыві, такого дэманстратыўнага. Ракеты не страляюць, з кулемётаў не страляюць. І гэта вайна называецца гібридная вайна. Вайна на знішчэнне беларускай нацыі. Но это відавочна, таму што
Ну, калі адзін з лепшых ліцэяў называюць Феліксом Эдмундовичем Дзяржынскім, он будзе насіць, но Феликс Эдмундович – это злачынца, это тэрарыст, это человек, который створил систему концентрационных лагерей, потому что для меня это просто однозначная оценка такая. Ну и коли это робится, для чего это робится? Как доказать, что такие люди так само у державе у тяжкие часы потребные, тримать дисциплину, консолидовать нацию. Вот и репрессии это нормально, потому что иначе не выживем, но пропаганда выкористовывая. Что коли б не Лукашенко, уже все проиграли и не было б незалежности. Нет, я у адрознення от Макея и тех, что думают, что Лукашенко может ратовать Беларусь. Такое уратование нам не потребное, потому что это уратование Беларуси, якая не есть Беларусью. Нават у моменте войны России с Украиной? Для меня это никак не связано. Мы просто мусим выиграть свою войну. Мы мусим спынить то, что отбывается. Это денационализация, советизация, сталинизация. Ну, все, что отбывается. Но это же все Лукашенко робить, ніхто ж за его. Может, ему рекомендуют в Москве, я этого не знаю. Але, это и забивая Беларусь. Это такая бескровная операция, але, она забойчая. И приход зараз нового человека не значил бы, что Россия вводит с танками и возьмет Беларусь? Я не верю в приход нового человека, хоть ты меня забей, без того, что не станет або Путина, або Лукашенко, або обоих. Вот только измены персональные, но, на жаль, такие режимы могут дать нам шанс на то, что мы побудуем новую Украину с великими тяжкостями, может, и с кровью. При их, я не думаю, добровольно ни один не отдаст уладу. Но это уже императоры. Конечно, Лукашенко нема империи, але по поводинах. Як то, что вы пошли в политику в свой час, повпливало на вашу семью? Кепска. Потому что моему старейшему сыну, який мел поспеховый бизнес, у 2005 году, когда я был обран одним кандидатом у Гродні, такий малий бізнес, в основному жонки робив. І він бусиками возив товари з Польщі, абуток і будівничі матеріали, і заробляв вельми пристойні гроші, по-чесному. Заробляв у місяць по $1000. По тим часах це особливо великі гроші. Йому все розбурили. Прийшли до його партнерів, до однокласників. Податковой инспекции, я разумею, что это КДБ скировало. И сказали, что вы ведаете, с кем вы супрацоўнічаеце. И не зразумели, что это про Миленкевича Александра, он так само Александр. И им сказали, что у Гродно вам не будет места. Никому. Никаких бизнесов тут не будет. Ему просто обрезали все. Такая травма довольно великая. Мой молодший сын, и он был у списе на арешт на межи и пробирался в Польшу на навуку окольными шляхами. И когда поехал, просто были хорошие люди. В Гродно меня все ведали. Не все, конечно, но многие. Мне подказали, что ни в яким выпадку ему нельзя перекручивать межу, потому что его арестуют просто. И удалось ему у Польши з'їхати. И он долго не приезжал, потом приехал, зараз знов не едет. Репрессии супроть семьи, это ж типово. Зараз навіть голосом тогда и не говорили, это все просто робили таким чином. Это удар моцний. Удари треба тримати. Мене самого, я так любив свою працю. Працював в університеті. Коли у Домаша був керівником його штабу, це був 2000 год, а на наступний год вибори керівництва університету. Мої сябри, я ж все-таки від початку цього університету, я випускник пединституту, на базі якого університет створився. Мне сказали, что Александр, или ты заходишь с университета, або нас всех повыгоняют. Мне все равно выгнали. Только хотели, как это я зробил так, не публично, без пиара. Мне пиар не потребен был, и я написал заяву, что по особистому жаданню. А я заховал людей, які у гэтым універсітэце зрабілі супербеларусізацыю. У Гродзенскім універсітэце у 94 годзе ўжо не толькі гуманітарныя
предметы, але таксама курсы по фізіцы до 3-го курсу, по біялогіі, по матэматыцы. Усё выкладалася по-беларуску. Добровольно. Ніхто не змушаў. Пераконывалі. У многіх прачнулася это пачуццё. І калі б я не зашоў, сапраўды іх бы... так часто робіцца. Калі ты не можаш выгнаць доктора, не можаш галоўны доктар выгнаць свайго доктара за пратэсты. Мы тебя звольнім. У Беларусі прыкладаў много. Вось, было так. Я шчыра задаволены, што я зашоў без такога шума, щоб не пашкодзіць тым людзям, якіх я паважаў. Калі вы вырашылі адысці ад палітыкі? Ад палітыкі? Па-першае, прыходзіць час. Нельга вечна быць у палітыцы. Потом шчыра скажам. Мы ўсе беларускія так званыя палітыкі, почему так званыя, мы не сапраўдныя палітыкі. Бо сапраўдны палітык, галоўная яго задача – это выйсці на выбары, сумленныя, шчырыя, роўныя і так далее, дэмакратычныя, і выйграць гэтыя выбары, і рэалізаваць сваю праграму. Вот это мэта. Хто з беларускіх палітыкаў сённяшніх вот тут на рэлакацыі ці там у краіне можа схадзіць на выбары. З 96-го года ніхто не ходзіць. І ў гэтым сэнсе мы не сапраўдныя палітыкі. Трошкі палітычна ёсць у нас дзейнасці, міжнародныя кантакты, там яшчэ штосьці. Але збольшага мы абаронцы правоў чалавека. Я так успрымаю. Мы, тыя ж грамадскія дзеячы, больш, чым палітыкі, бо у нас няма этого інструмента. І это не сорамна, наадварот. Это добра. Сёння мы грамадскія актывісты, лідары. Завтра будем палітычнымі. А я зашел, тому что у меня была вот эта мара. Я хотел вернуться в академичное асяроддзе, заниматься академичными проектами. Я ими займаюсь, пощастило. Могу, люблю, и успехи есть. Не я один, конечно, есть цудоўныя люди, якія дапамагаюць, команда. Да вот я лічыў, што гэта таксама, разумееце, калі кадры рыхтуеш для будучай трансформацыі, это наша галоўная місія, то ты робіш вот тое, што і трэба, вот этот дзень пасля. Тыдзень пасля, месяц пасля. Вот мы для этого рыхтуемся. Можно назвать, что это политика только у адукацыі. Вы не шкадуеце пра сваё колішняе рашэнне пайсці ў палітыку? Пайсці ў палітыку? Абсолютно не. Это было вельмі цікавае жыццё. Насыченная, с выпрабаваннями, с досягнениями, с поразами, все это. А знаете, еще так вот, я человек, який може ганарыцца тым, што я удзельнічаў. Не я, конечно, не один. Команды робяць все. Але удзельнічаў у выкананні миссии. Вот захаваць Беларусь. Вот это ж важная миссия. И вот эти все спробы отстоять Беларусь. Мы ж мелі магчымасць ісці к людям, пераконваць. Вось, это вельмі важно. Но потым тое, што пра Беларусь не забыліся у свеце, у цывілізаваным, а без яго і Польша бы не зрабіла то, што зрабіла. Переход ад тоталітарызма, аўтарытарызма да свабоды. Но мы свой уклад унеслі. Зараз вот это пакаленне значна больш робіць. Але калі б не было тых працэсаў барацьбы за праўду, за свабоду, громкие слова атрымліваюцца, то не было б і гэтага. Вот некаторыя кажуць, што вы там все профукали, вы ни разу не выиграли, а мы тут вышли и все выиграли. Но потом кажуць, што зноў жа не выиграли. Но я хочу сказать, что это бесконечный процесс. Нават калі мы будем демократией, отстаивать правы человека, демократичные институты, абавязкова будзе трэба. Дэмакратыі таксама псуюцца. Ёсць прыклады ў Еўропе, калі дэмакратыі недасканалыя дэмакратыі, папулісты часта выйграюць. Это такая барацьба бясконцая і вельмі вялікую сатысфакцыю дае. Як вы думаеце, чаму яшчэ ніводнае пытанне не паказала, што беларусы хочуць уступіць у еўразвяз? То бок большасці яшчэ не было ніводнаму пытання. Я вот такі вот праеўрапеец цвёрды, рашучы, шчыры. И мне абсолютно не турбуе, шчыра вам скажу, что беларусы в большасці нібыта не вырашылі ісці ў Европу. Калі Советский Союз кончился, амаль ніхто не хотел Европу. Мы не ведали, что такое Европа. Вось, потым поездили по Европах, визы у нас были там на 1000 человек больше, чем у якой іншай краіне. У нас просто море виз было шенгеновских. И, акрамя того, люди ў інтэрнэце сидять у Беларусі интенсивно. И люди зразумелі, что можно и трэба жить инакш. И это повернуть легко. Вы глядите, у Беларуси проевропейские настрои скакали не тому, что там каштоўнасці,
там можна ў себе ў судзе абараніць, а таму што там багацей людзі жывуць. І вот як толькі Масква пачынала свае малочныя, мясныя гэтыя войны, адразу праеўрапейскія настроі вышэйшыя за прамаскоўскія. Ну это ж было ўсё. Даўно это ўсё вымяралася. Но беларусы, калі зразумеюць, што можна і будзем жыць лепш, і матэрыяльна, і ў сэнсе бяспекі, і ў сэнсе сяброўства, а не вайны з усімі, пошук ворагаў. Я думаю, што все это выправіцца. І уявіце себе, што замест БТ будуць працаваць людзі з Белсата. Паўгады ім хопіць, каб беларусы пераканаліся, што так. Просто изоляция информационная, а зараз яшчэ и визовая, вось, и она, конечно, псуе картинку, но не поддадутся беларусы. Вот, но на диктатуру больше ніколі не купится. А вы не думаете, что вот гэты рэзкі разворот у бок Захаду, у бок Европы, ён будзе азначаць, што адна моманта з'явяцца сотні тысяч беспрацоўных, што эканоміка абрынецца і што менавіта гэтага баяцца беларусы. І што ў выніку прывядзе да прыходу новага Лукашэнкі, таму што ў моменце вось гэтага як бы перастройкі ўсіх механізмаў, у моменце калапсу, крызісу і так далей, людзі зноў захочуць другога Лукашэнку, які зноў зробіць разворот назад, так, і мы зажывём, бо людзі хочуць жыць тут і цяпер. Я спачатку скажу пра іншае, а потом пра гэта. Калі мы будзем беларусізацыю, напрыклад, якая вельмі важная, трэба адраджаць мову, культуру, традыцыі. І калі мы гвалтам пачнем рабіць, большасць беларусаў этнічных скажа, пашлі вы далёка са сваёй беларусізацыі, нам она недарам не патрэбная. Усё трэба рабіць разумна. І я, дарэчы, добра знаю, той праект, які зрабілі эканамісты, яны працуюць разам супольна з офісам Ціхановскай. І зрабілі праекты эканамічных рэформаў. І гэтыя праекты атрымалі вельмі высокую ацэнку ў сталіцах Еўропы, у Вашынгтоне. Они дакладаліся, там былі дыскусіі. Група маладых беларусаў, цудоўных. Дарэчы, там узначальвае вучань Яцка Бальцаровіча, які аўтар польскіх рэформаў. І ў гэтых рэформах прадугледжана якраз сістэма стрыманняў і бяспекі для найбольш бедных, тым, каму прыйдзецца перавучыцца, таму што іх спецыяльнасць можа не спатрэбіцца ў рынкавай эканоміцы. І я вам скажу, што такіх рэформаў мноства рабілі. Да, вот у Польшы казалі, што вот была вот эта шоковая терапия, и там то все, но зноў жа была система державная, якая забеспечивала людей не меньшими зарплатами. Это выгоднее для державы. У час реформаў, калі их специальность не запатрабавана. И таких прыкладаў много. Это больше всего про их. И про старейших людей, якія уже на пенсии. Такие системы есть, и на гэта менавіта, больш за ўсё патрэбна падтрымка еўразвяза. И калі мы будем захоўваць добрыя адносіны з еўразвязам, яны зацікаўлены, каб тут не было абвала эканомікі, каб не было вялікай міграцыі. Все гэта робіцца, і все гэта можна зрабіць. Якраз часцей за ўсё палохаюць тыя, або што не разумеюць, або што баяцца, або тыя, што хацелі б, каб такі рэжым застаўся, бо ён ім адпавядае. Гэта ўсё робіцца і можна. Это система подстраховок для моменту реформы. Притым реформы не абавязкова рабіць суперхутка. Палякі хутка зрабілі. Просто отпустили цены и все. Можно зрабіць павольней. Некоторые кажут, что повольные реформы, кепские реформы. Я думаю, что у нас, вот щиро скажу, у нас есть люди, якія маюць найлепшую адукацыю заходнюю. И гэтыя люди, я калі пытаўся калісьці Бальцаровича, я кажу, вот калі мы прыйдзем да ўлады, мы з ім даволі много кантачылі, размаўлялі. Он приезжал у Мінск до нас. И я кажу, калі вот мы прыйдзем да ўлады, приедете до нас, вот як вы ў Киев ездили консультантом. Он мне сказал слово, цудоўное. Он кажа, что не потребен я вам там, я готовы приехать просто на сустрэчу, на размовы, на лекции. У вас есть экономисты, якія цудоўна зробяць гэтыя рэформы не горш, чым мы зрабілі. І для мяне это была ацэнка вялікая і патэнцыяла таксама кадровая, які у нас ёсць. Таму не трэба баяцца рэформу. Не мы першыя. Знаете, кепска, што мы апошнія робім рэформы. Будзем рабіць рэформы, а добра тое, што мы зможам выкарыстаць досвед пазітыўны, негатыўны іншых краінаў суседзяў. Што беларусы могуць даць Еўропе? Кожная краіна, кожны палітык, калі прыходзіць да ўлады ў парламент, міністрам робіцца ці прэзідэнтам, перш за ўсё абяцае людзям
і мусіць гэта выконваць бяспеку. Яны, калі на нас глядзяць, конечно, яны разумеюць, што дэмакратыя добра, правы чалавека добра, эканоміка, развіццё, все добра. І трэба дапамагаць. Але яны пра бяспеку думаюць. І якраз дыктатуры – это самае небяспечнае, што ёсць. Ну, зараз уже усе это разумеюць. Нават прыхільнікі цвёрдай рукі. Ну, разумеюць, што дыктатура – это вечная небяспека. І таму мы ім цікавыя, каб зрабіць такую выспу, ну, уже не выспу, а яшчэ одну тэрыторыю, якая будзе бяспечнай для жыцця ў Еўропе. Ну, у той же Польшы, у тых же балтыйскіх республіках, нават у Францыі. Вот бяспеку мы зробім, калі будзем рабіць рэформы, калі будзем жыць по законе. І это мы зробім дакладна без складаных рэформаў, якія просто адпрацаваны ўжо ў многіх краінах. Таму бяспеку, потым мы павінны адкрыцца, а мы транзітная краіна. Нават якая б Расія не была, мы ўсё роўна транзітная краіна, это наш каласальны плюс просто вот у цэнтры Еўропы, дарогі ще і з поўначы і на поўдзень, і наоборот. Мы гэтым можам. У нас колоссальный потенциал IT, это сучасно, все ведаюць, что наша IT-школа, и она засталась. Хтосьці ад'ехаў з настаўнікаў, хтосьці ёсць. Вось. Ну і інфраструктура інтэрнета таннага і хуткага, самая лепшая ў усходняй Европе. Инфраструктура дорог, самая лепшая ва ўсходняй Европе. Это ж таксама много. И потенциал промысловости, ой, там, деформованный, скалеченный и так далее. Все равно, кадры. Самое главное – это кадры инженерные, техничные. Ну і у сельскай гаспадарцы этой колхозы, конечно, неэффектыўныя, якія інакш называюцца на самой справе колхоз. Ну і это таксама у нас на даволі добрым, якасным узроўні прадукцыі сельскай гаспадаркі. Гэтага больш, чым дастаткова, вот то, што я пералічаў. Кадры. Вот. Ну і ўзровень адукацыі тэхнічнай вельмі высокі у нас. У нас кепска там у гуманітарных навуках, ну, лаяльнасці патрабуюць. Але у нас вельмі моцная інжынерная падрыхтоўка. Вот, технічная, не, мы краіна, ну, як на наш рэгіён, які так доўга сидзіць у камунізме і сталінізме, вельмі прыстойна. Як нам перастаць азірацца на Расію? Азірацца ўвогуле не трэба. Трэба будзе Расіі дапамагаць. Дарэчы, калі вы запыталіся, чым мы цікавыя цывілізаванаму свету, я не сказал яшчэ пра адно важнае. Яны вельмі хацелі, каб мы і зараз, і праз 10 гадоў, праз 20 гадоў дапамагалі мяняць Расію. Рабіць Расію больш дэмакратычнай, больш сучаснай, больш еўрапейскай. Там будуць самі расіяне, якія это будуць рабіць. Але я шчыра веру, што Беларусь можа стаць лакаматывам рэформаў у нашым рэгіёне, значит, ва ўсходняй Еўропе. Мы можам першымі зрабіць рэформы пасля адыходу дыктатуры раней, чым украінцы, ну, хаця б з прычыны вайны ім будзе цяжка. Мы можам хутка зрабіць, і мы можам рэформы зрабіць уж значна хутчэй, чым у Расіі. У нас алігархаў няма, адзін ёсць на надызе, і мы пасля яго будзем будаваць. У нас много плюсаў, і мы павінны это разумець, ну, больш смела глядзець у будучыню. Мы не ведаем, калі і якой цэной, але тое, што будзе, ну, прагрэс ён не спыніцца. І сонейка ў наша акенца таксама загляне. Я лічу, што ура патрыятызма, ура аптымізма не патрэбна, але нігілізма таксама. Это вельмі небяспечна. Дзякуй вам за размову. Дзякуй вялікі. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэта відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка нашай работы. Ёсць чым падзяліцца, пішыце ўсё ў каментарах. Мы будзем чытаць і адказваць. Падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новыя гутаркі ток. Мы выходзім раз на 2 тыдні па нядзелях, таму можаце ўключыць званочак, каб не прапусціць новую размову. І дзякуй, што вы з намі.